Вітаю ўсіх. Добрый дзень. Добрый дзень усім. Я спадзяюся, у вас сёння дзень праходзіць добра, таму што зараз ён будзе праходзіць не так добра. Карацей, вітаю ўсіх. Сёння у нас The Forest гэта жахі, гэта цёмныя пячоры, прыгожая прырода, лес, выспа і маньякі, канібалы. Карацей, ну вось такая вось вам радасць будзе сёння з раніцы днём паглядзець, якраз такі таго, чаго вам не хапала, правильно? Вось, і мы ўжо гулялі ў яе, у нас ужо ёсць пэўная колькасць стрымоў нават, у нас нават нейкая там база ёсць, але гэта было даволі даўно, мы зараз з вялікімі перапынкамі гуляем, вось, таму у нас хутчэй будзе такі момант, тыпу, а што я рабіў апошнім летам? Літаральна летам, гэта год назад было. Это больш за год назад было. Бачыце, 7-25. Окей, добра. А дзень 16, вось гэтаму больш за ўсё нагулялі. Так, давайте запустим. Разумеем. Трэба, па-першае, зарыентавацца, дзе мы і што мы. Я, звычайна, не гляджу... Вітаю, Рэгана. Я, звычайна, не гляджу, як у мяне справы, ну, тыпу, што я рабіў у папярэдні раз. Гэты раз таксама не глядзеў, але, можа быць, гэта быў той выпадак, калі бы варта было бы хаця бы на базу сваю паглядзець. Каб вы разумелі, агульная сюжэтная лінія, дарэчы, у нас тут. Як яны ставяць гэта тут? Я не разумею. Так я розумею. Оп. Забіраю гэта ўсё. Я не памятаю, што ў мяне ёсць, што ў мяне няма. Чэрапа якраз таки ў жыцці не хапала. Каб вы разумелі, мы спрабуем выратаваць свайго сына. У мяне нават 10 нататкі я рабіў, каб вы разумелі, калі мы гулялі, мне было цікава, мне падабаецца сюжэт. Просто жудасная хуйня, блин. Падабаецца мне сюжэт, але ось баюся я яе трохі, і таму яно неяк даўжэй займае, чым павінна. У нас у выніку нам патрэбна выратаваць сына, але дзе ён знаходзіцца на гэтай выспе, мы не ведаем. Уначы і час ад часу днём прыходзяць варыянты, якія за намі сочаць. Апошніх, якіх мы бачылі, гэта былі нейкія як гіганты, і мы, як вызначылі, яны нават могуць лазіць па дрэвах, што зусім непрыемна. Вось. Мы галодныя, трэба з гэтым нешта рабіць. Я не памятаю, як мы тут ежу здабываем. Зараз усёй гульне прыйдзецца з самага пачатку вучыцца. Оп, тушка. Ёсць мяса. Трохі. У нас ёсць вада, збіраецца тут. Добра. Гэта дапаможа. Што ў мяне тут? Мы тут галоўны варыянт. Ну, мы трошкі звар'яцелыя такія, але, ну... вось, Тіммі. Блин. Божухна, як ён выглядае, ну не пужае. Ну не пужае больш, чым пачвары. Можна разглядзець яго... ну толькі такім чынам можна разглядзець. Вы паглядзіце на гэтага Тіммі. Можа быць. Каб не так... Блин, у цёмры яшчэ горш. Не-не-не, на святле. Лепей пры святле сонца глядзець. Фота Тіммі. Бедны Тіммі. То яго трэба выратаваць. Мы тут ужо 16-й дзень. Мы не ведаем, дзе ён. Яго забраў чалавек у чырвоным. Чырвоны нейкі чалавек. І больш я, па сутнасці, нічога вам распавесці-то не магу, таму што проста не ведаю нават. Так. О, рыбку можна пасушыць. Хаця, у меня можа з сабой ежа якая ёсць. Не вельмі бачу. Цацка Тіммі. Окей. А дзе будзе? Трошкі ёсць ежа, вось. Добра. Батончыкі невялічкія. Паліва. Ага, добра. Можна кіпяціць ваду. О, я па тыпу дажджавую папіў, яна не вельмі... Можа, мне не трэба было так ваду піць, як я піў. Памятаю, што з костак можна рабіць нешта гэткае. Тыпу... Можна нейка рэцэпт... Ой, не то. А можна... камбінаваць і... броню. Ой, 6 костак. Добра, я ўзгадаў. Нам патрэбна шмат костак, каб... адкуль вы бярэцеся?
Каб вы разумелі, прямо на базе з'яўляюцца шесты, якія ставяць тотэмы, якія ставяць мясцовыя вар'яты. Вось, плямёны. Праблема ў тым, што яны ставяць іх на маёй базе, куды ў іх доступа няма. Так. Тушка. Оп. Я стреляю вельмі добра. Оп, есть. Збілі птушку на отпалёце. Каменчиков мелких добре було б які ж вар'ята? Ён узяв голову птушки, просто дорвав і у руце тримає. А? Які ж шалёны, а? З костак тут можна робити усё. Я скажу шчыра, гэта, типу, асноўны ресурс ваш. Так, а ёсць нейкі спосаб хутенька... А, вось, схаваў. Добра. Падняў каменчик. Так, добра. Може ще каменів собрати? Да блін. Гульня. Гульня не для арахнофобов, я вам одразу скажу. Тімі не існує, ён так само з косток. Не, ну технічно тімі з косток, якби. Я сперечатися не буду. У нас палочек 6 штук. Добра. Давайте складем, что есть. Гэта у нас для стволов. Давайте займемся, я зараз, ну, зноў жа, я ўзгадываю, як гуляць, і што адбываецца. Я тут будаваў сцяну, каб ворагі, калі што, не прабраліся праз плот наш. Тут трохі пастак на ўваходзе. Каб зрабіць вузкае месца, дзе... О, можна забраць одно дрэва. Каб зрабіць вузкае месца, праз якое толькі адзінае можна праходзіць. Каб трохі абараніць нашу базу. На Divinity Original Sin 2 отправляется 9500. Вітаю, мистер Синкер. Так, я узгадываю, як у гэта гуляць, і ў той жа момант мярзотная ж гульня. Цікава па сюжэце, але ж мярзотная. І прыгожая ў той жа момант. Вельмі прыгожая, вельмі мярзотная гульня. Найлепшая прырода для шпацараў, як па мне, усё ж у Long Dark. Ну, Long Dark, яна прям кайфовая. У гэтай гульні хапае таких, ведаеце, трошки мярзотненьких момантаў, таких, да. А прырода прыгожая ўсё ж таки. Вітаю, Nine Ravens, дарэчы, вельмі даўно не бачыў цябе. Ну, акрамя таго, так момантаў, калі я сам завітую на табе на стрымы. Групоўка гэтых сунецца кудысьці праз лес. Яны мяне, падаецца, не заўважылі. Каб вы разумелі, вось тут пачынаўся лес раней. Толькі дзякуючы маім намаганням леса стала менш. Якія ж яны хуткія, а? Яны пачалі красціся. Яны што, мяне заўважылі? Broken Age отправляется 500. Дякую вялікі. Дякую вялікі, містер Синкер. Давайте... Нам патрэбна ежа, і нам патрэбны... лес, як не дзіўна. У мяне пры гэтым у папярэднія разы я памятаю, што мне гэтае месца падабалася, а потым перастала падабацца. Так, ну ладно, гэта разбегліся. А у мяне ёсць, у мяне дзіда была, не? Слабая дзіда. А чаму мне яна толькі слабая? Няўжо у мяне не было варыянта, як яе палепшыць? 3 косткі і гэтае самае. Блин. Дзіда. Дзіда, 3 косткі і тканіны. Тканіна... Гэта розны выгляд знешні. Розная броня. О, пачакайце, броня у меня ёсць апрануць якую броню. Давайте просто апранем броню. Мне ничего не перешкаджае. На The Medium отправляется не 2500, а 7500 нават. Дякую, Рікі. Вось, тканіна. І тканіну мне, дарэчы, даволі шмат. Аб'яднаць, і вось яна моя дзіда будзе. Добра, неплохая дзіда. Атручаная зброя. Патрабуе... Snowberries? Атручаная дзіда? Гэта як працуе? Не, гэта не тое. Гэта... Ага, не тое. Я Snowberries гэта тое, што трэба есці. Вельмі дзіўна. Ладно. А як у слоты сабе ўстаўляць штосьці? Вось, палепшаная дзіда. Вось, у нас мы броню апранулі. Я памятаю, што... О,
Холера, дзе? Так, одна заўважыла. Зараз хутчэй за ўсё пакрычыць і выклікае яшчэ. Ты адна? Ты адна. Падаецца, што так. Твоих сяброў больш няма. Яна баіцца. Яна збегне. Мне няма чым яе даганяць. А ці можна ў Kingdom Deliverance зрабіць зямлянку і лесе жыць, не выходзячы да людзей? О, гульня века, так? Гэта самае. Карацей, The Forest падтрымлівае толькі ідэю таго, што да людзей вам не патрэбна. Тыпу, людзі тут праблема. Гэта ўся рыба, якую я магу з сабой забраць. Ладно. Мне падаецца, яна вернецца яшчэ са сваімі сябрамі. Так, вось яна моя каталка, на якую я буду грузіць лес далей. Нам трэба нарубіць леса да ночы. Боже, напужаўся. Якія гукі былі. Так, пакрыху. Дрэва. Мне цемнавата зараз, мне соненька свеціць. Перашкаджаю трохі. Оп, дрэва упала і... Які бок? У той. Добра. Бах. Гэта, ў прынцыпе, я магу сабраць. Оп. Больш чым за 2 я асабіста не забяру. Які ж волод наш персонаж, а? І маньяк яшчэ. Ну, гэта ўжо свае нюансы. Просто зараз, калі на мяне нападуць... Зараз дзень, я днём не вельмі бачу. А што будзе, калі ўначы? Это просто таму, што соненька літаральна тут. Забяру нейкая. Там, по-моему, палка, альбо што? Я больш чым за 2 не пацягну. Форест нашага героя трэба дрымаць падалей ад людзей. Дык, можа быць, наш герой та і адэкватны. Але вы бачылі ў яго гайд для выжывання? Это гайд для выжывання вар'ята проста нейкага. Так, я ж спадзяюся, там... Ніхто не заявіўся. Так. Добра, яшчэ палкі трохі. Яшчэ палкі, каменчыкі. Збіраем, оп, яшчэ палачкі, галінкі розныя. Это ўсё нам спатрэбіцца, нам шмат патрэбна рэсурсаў. Гульня, жаль, трошкі, ну, яна задумвалася як гэтыя, як у першую чаргу выжывач, а не сюжэтная гульня, і сюжэт быў даданы, наколькі я ведаю, пазней. Вось, таму, па сутнасці, ваш асноўны геймплей гэта якраз таки проста выжыванне у лесе, і вам не абавязкова там займацца чымсьці яшчэ. Дарэчы, калі я вось гэта, я ж не магу гэтае разабраць, так? Яны ж не разбіраюцца. Не разбіраюцца, падаецца. Вось. Дык, можа быць, галоўны герой адэкватны, ён проста гайд выконвае для выжывання. У гайдзе для выжывання, каб вы разумелі, там такое па тыпу зрабіце сабе сховішча. Вось вам 2 палкі, вось гэтая штука, і зрабіце сабе, калі ласка, над галавой нешта. Вось такім чынам вы можаце здабыць сабе трошкі вады. Вось так, вось вы можете пабудаваць сцяну. Вось так вось вы можете зрабіць невялікую пастку і лагер. А вось тут вы можете з костак канделябр зрабіць. А вось тут з костак людзей вы можете яшчэ зрабіць сабе упрыгожванне на сцяну. Вось тут вы можете павесіць галаву вашых пазабітых ворагаў. Такі вось гайд для выжывання. Дзякуй яму вялікі. Карані рыдлёўкай трэба выкопваць. Мае сэнс, мае сэнс. Сонца ўжо садзіцца. Нам, па сутнасці, мы проста вось гэта прытаранім да сцяны і трошкі нашу сценку далей пабудуем. А ўначы, хутчэй за ўсё, прыйдуць яшчэ гэтыя пачвары. Так. Ой. Не гэта я жадаў зрабіць. Вось так. Так, гэта ёсць.
Цудоўна. Мы стаміліся. Может быть, пойдем спать? Як часто я могу ходить спать? Паесці таксама было бы няблага, але я уже нават не ведаю. Рыба, яна высушаная альбо ці не? Я не ведаю. Па ей хрен скажешь. Давайте повесим тое, што у нас ёсць. Я не бачу, ось, просто я не бачу ўжо. Можа быць, гульню трошки посвятлей зрабіць. А по-моему, тут мы правяралі. А, World and Day Brightness. Давайте трошки святлей ўсё зробім. Бо я не бачу, ні халеры не змянілася. Але я на максимум гэта выкручу. Што будзе? Да нічога не змянілася. Навошта гэта? Контраст. Нічога не змянілася. Што? Я жадаю, каб было больш бачна. Хуйня. Я просто нават, блин, днём не бачу. Мне оу. Можно сховаться внутрь своей хаты и спать просто нахрен. Я не жадаю никуда выходить. Это свет не для меня заховаться. День 16. Добро, сюда. И поспим. У выніку наш герой не может без людей. На іх костках побудовано ўсё яго выживание. Можно сказать так. Прям 1 у 1. Так. Мы голодные, але хотят подшли. У нас были... Я бы гэтыя прытрымаў. Яны вельмі добра трымаюцца, яны не сапсуюцца. Можа посмажыць, але агонь пры цягне гэтых пачвар. З нашага боку, мне падаецца, ім увогуле пофіг, яны спакойненька на нас нападуць і так. Касетны плеер, медикаменты. Каналябр з костак норм. Я да гэтага часу пад уражаннем ад адной царквы ў Чэхіі, дзе ўсё было зроблена з чалавечых костак унутры, нават велізарная люстра. Я таксама там быў, гэта косніца, па-моему, так называецца. Блин, я ні халеры не бачу. А як я праблему са святлом вырашаў? Просто я прям 0 бачу, абсолютно 0. Я дзверы не бачу. Я ж не хадзіў вось так. Я ж нейк вырашаў гэта, правильно? О. Может быть, там кнопка просто была на нейкая, на якую можно натиснуть и так зрабіць. Так, трошечки палок. У меня некалькі таких. У меня загончик для палок ёсць. Я не памятаю, які больш утрымлівае, але падаецца, вось гэта будзе больш утрымліваць. Так. Палок бы сабраць. Падаецца, гэтая рыба высохла, не? Па ёй не скажаш. Так, мне падаецца, гэта і ёсць наш сродак святла, наколькі памятаю. Не, дайце гэтаму высохнуць. А дзе маё кастрышча, вось. Ага. Ну вось, я магу паліць грошы. У прынцыпе, як у рэальным жыцці. Вельмі рэалістычна. Грошы просто палім. Оп. О, і трошки бачна нават. О! Вось гэта мне падабаецца. Можа быць, так я і вырашаў гэта ўсё. Я просто не памятаю. Давайте, можа, пасмажам трошки. У мяне было мяса. Я не магу яго... вось. Узяць. Оп. Вось. Усё, цудоўна. Лісце, мяса... О, так, вось. Добра, мяса трохи пасмажыцца. Трэба толькі не паспець яго своечасова забраць. Касцяныя жырандолі цуд. Так, блин, разумееш, гэта ж адна справа, калі проста з людзей, якія памёрлі. То бок ты не можаш у кішэню сабраць мяса, ты просто з'едаеш яго як пачвара. Я забыўся ўжо пра гэта. Год прайшоў, мяне гульня здзіўляе кожны раз. Так, карацей, адна справа косніца, якую, тыпу, там, людзі памёрлі ад чумы, там нешта, карацей, накапілася. Ось, а зусім іншая справа, калі ў цябе літаральна чэл такі: о, на мяне бягуць людзі, я буду іх забіваць і чарапы на сцены вешаць. Цудоўна ж, правильно? Вось, так, гэта наше асвятленне.
Але каб вы разумелі, мне настолькі цёмна, што я нават не ўпэўнены, што гэта штосьці мне гэтае святло мне дапамагае, але вось літаральна на метр у дыстанцыі ад сябе. Гэта не вельмі круто. Так. Так, ну яна ўспыхвае на невялічкі момант. Я бачу, зараз давайте так, я абазначу. Я бачу гэтую сцяну яшчэ трошкі. Вось гэтую частку я ўжо амаль не бачу. Вось куды тут цэнтры я гляджу. Вось там 0 абсолютно. Вось там ужо просто толькі белая штука, гэта у цемры нейкая свеціцца. Вельмі незручна. Блин, а нам так до раніцы кукаваць, каб вы разумелі. У меня тут выбор невялікі. Так, у любом выпадку мы можем... каменчики уже ўсё, я набраўся камянёў столькі, што мне не патрэбна. А што мне камяні? Так. Дакладна, такую темень мы у гэтай самай... А ліхтарыка у нас таксама ніякага няма, правильно? Добра, давайте тады... А я магу... Так, дзе мой гайд для выжывання? Гульня. Мне патрэбна паглядзець на гэтай жырандолі. О, вось он. Гайд для выжывання. Базовый туторыял. Крок першы. Стварыце сабе сховішча. Зроблена. Крок другі. Зрабіць сабе вогнішча. Зроблена. Крок трэці. Блакітненькія. Так. Можна есці. Збіраць можна Black Twinberry. Яны вельмі падобныя, але яны атручаныя. Так, добра. Гэта мы выканана. Вогнішча. Вогнішча базавае. Вось гэта ў мяне. Ямка. Добра. Яшчэ трошкі як святло вось гэтыя ліхтарыкі. Добра, гэта ў нас ёсць. Часовае сховішча зусім. Гэта ўсё ў нас... У нас ёсць простенькае месца дзесьці. Вось гэта small cabin падаецца. Вось 13 дрэва, і яна дазваляе нам у сябе спаць. Гэта самы базавы, як бы, для выжывання. Пастка для кролікаў. Цікава. Сад. Таксама цікава. Гэта для сушылкі. Мне бы забяспечыць... Ну, я, в прынцыпе, забяспечаны. Мы можам даследаваць тэрыторыю. Мне нават я магу змагацца з гэтымі пачварамі плюс-мінус эфектыўна. Але проста моя база зусім небяспечнае месца кожную ноч. Так, месца для зброі. Для выбухоўкі месца. Маленькая шафа. Вялічкая шафа. Так. Стойка для скуры. Вось гэта цікава. Таксама. Нам жа скуру... Я не ведаю, я збіраю такую. О, сонейка высыходзіць. Так, для костак. Карзинка нам не вельмі патрэбна зараз. Карзинка для стрэлаў. Для стрэл. Для брані паставіць. Вось. Custom Foundation. Я ўжо гэта не ведаю. Гэта па тыпу сам пабудуеш сабе сцяну, як ажадаеш. Кастомныя сцены. Кастомны дах. Кастомная падлога. Зразумеў. Зразумеў, гэта ўжо па тыпу для газібо. Ну, карацей, такія рэчы, платформы, то бок калі кастомную базу зусім вы робіце, не такую простенькую. Каменная сцяна, я вось гэтага не памятаю ўвогуле. Каменны шлях. Цікава, цікава. Каменная сцяна, дарэчы, ну я не ведаю, просто камянёў... Я не ўпэўнены. Вось, дарэчы, сцяна з костак. Цудоўны гайд, правильно? Так. Домік на дрэве, платформа на дрэве. Добра, масток. Базовая сцена. Сцяна з акенцам. Сцяна з дзвярыма. Просто... Не, гэта ўсё вельмі маркеры. Добра, гэта маркеры таксама карысна. Можна лазаць вось гэтую. Вяровачку падвесіць. Зіплайны. Кран. Так. Ложак.
Крэсла. Ну гэта ўсё як бы фурнітура, якая калі дом я... Ось, па тыпу, вы глядзіце такія ложак як сабе зрабіць, як крэсла сабе зрабіць, такі гайд. Потым такі, вось, комін, каб быў, вось вам канапа, стол, а вось вам стул з костак. Працягваем далей. Гэта самае, скуру як вам падрыхтаваць. Вось. А вось вам лямпачка з чэрапам зверху. Ну, вось так, вы разумееце. Дэкаратыўны чэрап. Вось самае неабходнае для выжывання. Такія рэчы, разумееце? Вось яна. Вы бачылі? Жырандолі вы жадалі з костак? Ось вам, каля ласка. Так, пасткі. Выбухоўкі розныя. Пасткі для гэтых самых, для трусаў. А навошта мне... тыпу я магу выводзіць трусаў сам сабе, правильно? Я бы просто сабе, можа быць, знак сос. А я такі пабудаваў, по-моему, ўжо, не? Я просто тут будзе не вельмі бачна, яго бы на гэтым самым, можа быць, на пляжы якім. Я могу просто сабе зарабіць, тыпу, каля хаты, літаральна, вось тут. А давайте. Що мне гублять, правильно? Побудуємо знак сос. Калі я не пам'ятаю ўжо, ці будаваў я яго. Так. Камянёў тут хапае, в прынцыпе, навокал, так што мы праблему, я думаю, гэта вырашым. Раскіданага. Распрацоўшчыкі псіхічныя. У прынцыпе, я скажу, канцэпт і так-то вельмі неблагі. Ну, тут як бы ўсяго хапае ў гульні. Адзінае, што мне, ну, як бы не жадаеш, не будую сабе з костак. Проста што выглядаю трошкі па-псіхічнаму. А можна гэта прыбраць? Мне яна ў руцэ. Я магу яе прыбіраць? Просто, по-моему, калі я глядзеў, кнопкі для таго, каб выключыць сабе гэтую самую... як яно? Запальнічку гэтую, я ніяк немагчыма гэта. Зажигалка просто гарыць і гарыць. Альбо нейкая дзіўная кнопка. Так. Папам-папам. Скокнуць, бегчы, скінуць, адпачыць. Захавацца. Лайтер на L. Ось, знайшоў. Вельмі зручная кнопка. Вельмі блізка знаходзіцца. Знак сос, каб заманіць для нас новыя крыніцы костак. Так. Так. Як вы думаеце, як мы сюды... Чаму самалёт разбіўся, на якім мы ляцелі? Ён разбіўся, таму што мы... малайчынкі такія... Хтосьці пабудаваў знак сос. Костак, магчыма, на... Вось. Для тых, хто не ведае сюжэта, давайте. Я казаў ужо, што нам трэба выратаваць Тіммі, і гэта наш сын, якога злавіў нейкі чырвоны чалавек. Дзе знаходзіцца чырвоны чалавек, не маю ніякага ўяўлення. Мы разбіліся на самалёце, і як вызначылася, мы не адні такія. Такіх, як мы, шмат. На гэты карабель, на гэтую выспу трапляе шмат людзей, і ўжо даўно. Я памятаю, тут былі нейкія... Блин, один камень не хапіла. Тут былі нейкія сховішча гэтых самых нават хрысціянскіх нейкіх прапаведнікаў і нейкая па тыпу інфармацыя, што тут нешта дэманічнае ёсць на выспе. Я не ведаю, карацей, мне не зразумела. Знак сос у любом выпадку пабудаваны, я не думаю, што ён вельмі добра бачны. О, вось яна прыбегла, і вось што яна пабудавала. Давайте. Не буду я тебе падбіраць. Пойдешься. Працягваем будаўніцтва плота. Плот дабудуем ужо, і далей будзем вырашаць, што будзем рабіць, таму што, па сутнасці, мы проста ў небяспецы бясконцай. О, паветра. Наляцела. Тіммі збег ад бацькі вар'ята. На жаль, не, мы з Тіммі жылі, не тужылі, было ўсё цудоўна, а потым раптоўна падае самалёт, і ўсё хоць гэта пачынаецца. Так што ўсё трошкі ў адваротным парадку адбылося. Так, ну я бы не здзівіўся.
А чаму нельга пабудаваць знак соц з чарапоў? Недапрацоўка. Так. Для распрацоўшчыкі, я ўпэўнены, думалі зрабіць гэта як фічу. Але нешта пайшло не так. Так, мы на гэтым сабе давязем яшчэ больш леса і дабудуем. Каб вы разумелі, вось там пасткі яны, якія павінны стрымліваць ворагаў падчас ночы. А, у мяне нават дзве такія. Не халеры сабе. Я з двума такімі. А навошта мне дзве? Можа я... Падаецца, я одну, типу, продзяўбаў. Нешта такое. А куды падзелася маці, а? Нічога не ведаю. Жылі цудоўна з цімі удваіх. Ляцелі на самалёце. Асноўная галоўная, ну, асноўная матывацыя галоўнага героя гэта якраз такі ратаванне цімі. Пра маці нічога гаворкі не было, ратаваць яе не патрэбна. Яна ўвогуле ляцела ў іншым самалёце. У іншым напрамку на іншы канец сусвета, хутчэй за ўсё. Што цікава, лес не вяртаецца, то бок я трошкі зрабіў памылку са сваім жытлом. У сэнсе таго, што гэтае жытло яно, ну, як бы даволі далёка ад леса. Было бы файна пераехаць куды-небудзь бліжэй да леса. Так, оп. Яно валіцца. А чаму яно ў той бок валіцца? Яно павінна валіцца ў той бок, з якога я яго рубіў. Там жа у гэтым як бы сэнс. Трохі дзіўна. Ладно. Я не буду задаваць лішніх пытанняў, а то мяне ў жарандолю пераўтвораць. Так, ту-ту-ту-ту. Хутар, літаральна вось на хутары сам сабе нешта. Ходзіш, будуеш. Ту-тум. Я ўжо толькі 4 было. Падаецца, толькі 4 было. Тушки, давайте вось гэта мелкая. Мне калін не хапае, гэтак, по-моему. Яны, по-моему, не вельмі актыўна выкарыстоўваюцца. На Divinity Original Sin 2 отправляется 500, дзякуй вялікі. Пу-пум-пу-пум. Так, галінкі гэтыя пайдуць. Усё, ну хату, усё спатрэбіцца. А кола ў гэтага вазочка не прадугледжана? Не, робім з таго, што проста вось сабралося. А куды моя... А, вось. Я запихнуў сюды. Тут можна яшчэ, ў прынцыпе, парачку зрубіць. Давайте. Яно значна хутчэй, калі я колам проста абыходжу, і тады з усіх бакоў яго падразаю. Яно толькі падае абы куды, я не ведаю чаму. Абы куды. Усё падае і падае. Так, а мне галінак ніякіх не ўпала тут. Я не памятаю, по-моему, гэтаму максимум. Можа быць, одно яшчэ можна пакласці. Лепей я поеду з ім. Чаму я 2 зрабіў? Навошта мне было? Просто з аднымі, як бы, ну, адно нават ўжо праблема трошки. Тун-дурун-турун. Я зусім не голодаю. Я калі што, у мяне броня, якая на мне... Я апрануты ў броню з костак, каб вы разумелі. То бок на мне поўнасцю з чалавечай косткі выступаюць у якасці броні. Яны дазволяць мне перажыць атакі. І мне патрэбна змагацца з ворагамі, каб здабыць яшчэ такіх костак. То бок, вы разумееце гэты цыкл?
Я, па сутнасці, змагаюся з людзьмі, забіваю людзей, каб з іх зрабіць яшчэ дадатковую броню, каб, у прынцыпе, лепей бараніцца ад гэтых жа людзей. Цудоўна, правильно? Оп. Так. Пры гэтым мне не ўпэўнены, што гэты плот мяне ад чагосьці абароніць, каб вы разумелі. Я яго будую проста таму, што, ну, як бы, да мяне можна проста зайсці, проста абысці плот і прыйсці ка мне. А я б жадаў нейкую абарону ўсё ж такі. Так, можна было б колькі чарапоў прыладзіць, мо яшчэ і кацілася б. Не, яно бы, можа быць, і лягчэй кацілася б, толькі гульня такая, чэл, не. Ты гэтага рабіць не будзеш. У меня ёсць чэрап лішні. Вось у мяне ёсць чэрап. Толькі я чэрап дастаў, адразу маланка і дождж пачаўся. А чмурэнны дзень. Так, як вы бачыце, прыладзіць нельга. Ну, ніякай магчымасці такой няма. Ну, так міленька трымае гэты чэрап. Такі, як родненькі. Да сэрцайка прыжымае. Прыціскае. Так, где моя, гэтая самая, подставка для чарапоў? Моя любимая. Так, гэта у нас сюды пойдзе, гэта у нас сюды пойдзе. Все, гэта застаецца. Рыба, ты высушылася ці не? Мне кажется, она высушаная. Так, я праверу зараз. Так, она высушаная. Цудоўна. Высушаную рыбу просто можно с собой брать, хотя бы. А, я не могу больше за 2, за 3 брать. Ах ты ж гульня. Ну ладно, давайте съедим. О, яна полностью мне вернула весь мой голод. Падабаецца, я разумею, тому что я гэта рабіў. Воды попили. Ну, заживем. Ці ёсць у гульне фотомод? Хутчэй за ўсё не, я б сказаў. Калі ёсць, то я не ўпэўнены, як яго ўключыць. Бо кнопачкі такой не бачна. Вітаю, Пурбай. Я не вельмі разумею, дзе зараз сонца. Так. Дзе сонца? Хутчэй за ўсё вось там, так? Тады мне яшчэ паўдні ёсць на тое, каб пабудаваць далей плот. Ворага, дарэчы, чамусьці сёння ціха. Яны час часу бывае такое, што ты не паспяваеш адправіцца ад адной атакі, адразу наступная адбываецца. Плот скостак не атрымаўся, таму будуем з плоці дрэваў. Так? З костак плот добра будаваць, калі ў мяне брані было бы бясконца. Мне ж браню патрэбна, мне прануцца патрэбна поўнасцю у косці сваіх ворагаў, каб мне было спакайней. І толькі потым я буду плот з костак рабіць. Так. Я планую, давайте, можа, дабудуем гэты плот і потым будзем глядзець, што ў нас увогуле на наваколлі, можа быць, разведаем тэрыторыю яшчэ. Зразумець прыкладна, што дзе адбываецца, таму што у нас выспа гэтая амаль недаследаваная. Яна для нас тэра інкогніта. Ой, так. Яшчэ. Крыху. Давайте вось гэтага боку яшчэ. Каплотное древо. Так. Больше дрэваў. Дзіўна, што ворагаў няма. Можа быць, яны баяцца выходзіць на адкрытыя прасторы? Ну, просто я пакуль не разумею. Там, быццам бы, мы маем гэта самае. Мы сутыкаемся з рознымі плямёнамі. І нават не плямёнамі, а рознымі увогуле як мутацыямі. Мутацыямі ворагаў. Паукі нейкія падаюцца. Вось. О! Дзе? Бачыце? Блакітна-скурыя. Яны голыя, яны не выкарыстоўваюць нейкай зброю альбо чагось такога. В основном б'юць проста рукамі, але і перасоўваюцца, як гэта, на 4. І вельмі спрытныя.
Бачите? Яны вельмі хуткія. Дзе ён? Куды ён падзеўся? Іх гіганцкая хуткасць. За імі ганяцца просто нават не мае сэнсу. Так. Ты пойдзеш са мною. Не магу яго пакласці тут. А, мне падаецца, я ўзгадаў, навошта я зрабіў дзве. Адна была для дрэваў, адна была для трупаў. Ладно, ты пойдзеш са мною, пашпацыруем дадому. Раз уж ты адзін тут. А потом будем будаваць дарогі з костак. Так. Будем манарэйкі будаваць з костак. Будем усё рабіць. Яны баяцца вар'янта. Ну, я бы таксама насамрэч сябе баяўся. Просто лес па краху, як я яго вырубаю, сяку, ён па краху ўсё менш і менш становіцца. Рэчы, навошта я гэта зрабіў? Ладно. Если тут у мяне была брама, вось она, каб вы разумелі. У мяне ёсць уваход, насамрэч. Што я вызначыў? Маё адкрыццё ў гульне. Як здабыць косткі? Лёгка і проста. Трошки лісця закінем туды зараз. Ты ідзеш вось сюды. Гэта самы просты спосаб здабыць вялікую колькасць костак. Я спрабаваў іх раздзелваць на кавалкі, але самым эфектыўным аказалася проста кінуць у вогнішча і пачакаць, пакуль яны прагараць. Добра. Это быў кавалак рампы, я не ведаю, што я будаваў там. Для чагосьці там ёсць сцяна. Так і застанецца загадкай. Нешта знаёмае. Тут жа ледаеды ядзяць людоедаў? Не, мы проста чылім на хутары каля вогнішча, як бачыш. Оп, косткі вываліліся. А, вось і моя спецыяльная скрыначка для костак. Разумеў. Так, раз, два, тры... 4, 5, 6. З аднаго чалавека мы можам зрабіць адну... Адзін кавалак брані сабе костнай. Так. І мы можам яе адразу апрануць сабе. Цудоўна. Я здзіўлена, што мы іх не жрэм. Вось гэта самае дзіўнае. Так вось, маё меркаванне. Як выглядае сітуацыя? Гэтыя чэлы, яны выглядаюць настолькі па-рознаму, што яны быццам бы нават не проста розныя па тыпу плямёны. Ну, я бы сказаў, што плямёны, але гэта як розныя віды. Але некаторыя з іх, як вы бачыце, ставяць нейкія знакі для асцеражэння, для абароны. Я не ўпэўнены. То бок, ёсць пэўныя... Гэтае самае. Як бы сімвалы, бачыце, яны зроблены. Некаторыя з іх яшчэ зроблены з рэчаў, якія былі ў турыстаў. То бок, напрыклад, у гэтай ёсць акуляры даданыя. Гэта самае, зонцік ёсць. Ну, нават зламаны, бачыце, такая канструкцыя. То бок, яны быццам бы альбо абараняюцца, альбо ну, такія штукі мае сэнс паставіць у рэлігійным сэнсе, у сэнсе абароны ад чагосьці, альбо для таго, каб, ну, па сутнасці, для абароны ад чагосьці. Альбо напужаць кагосьці, каб ён не заходзіў на тэрыторыю, што па сутнасці абарона таксама. Вось. Чаму яны так робяць, я не разумею. Яны ставілі гэта каля дрэва. Я гэтую базу пабудаваў тут задумкі, што яны не пойдуць да дрэва. Таму што яны баяцца дрэва. Опа, труп. У мяне тут труп увесь час валяўся, просто так. Ладно. Труп гэта карысна. Шкада, чэла мог бы далей лётаць з голай сракай па палях, а цяпер стане будаўнічым матэрыялам. Больш за тое, я буду выкарыстоўваць яго як зброю і буду забіваць такіх жа, як ён. Так, падпалім яшчэ. Оп. Ужо па крыху пачынаецца ноч. Я бы, ну, сонца заходзіць, я, можа, не паспею тое дрэва данесці дадому.
Бачу, польскія хутары на беларускіх трохі адрозніваюцца. Гэта праўда. Гэта праўда. Каб вы разумелі, я разумею, што гульня гэта генеруе, таму што ну не паспелі бы яны, і гэта літаральна вось тут. Я ўпэўнены, што ніхто не заходзіў на мою базу, а яны пабудавалі гэта літаральна каля майго вогнішча. Можа быць, яны генеруюцца, то бок гэта частка з іх не на маю базу, а на дрэва. То бок яны быццам бы абараняюцца ад дрэва. Бачыце, яны усе накіраваны ў бок дрэва. Гэта гэтага быў выбар базы такі. Я літаральна браў базу, таму што палічыў, што гэта абароніць мяне ад ворагаў, таму што не баяцца гэтага месца. Як вызначылася, ні халера не баяцца. Абсолютно пофігам. Не ацанілі яны маю прадуманую рэч. Ну так, ноч будзе, мы па сутнасці. О, косткі. Так, 6 костак. Зноў жа, за нагу цела, па сутнасці, мы можам зрабіць один кавалак брані. Цудоўна. Мне падабаецца гэтая канверсія. Адзінае, што один удар па нам, гэта па сутнасці вось один кавалак гэтай брані. Так што, калі я прапускаю некалькі удараў, мне патрэбна некалькі трупаў, каб вярнуць усё ў той стан, якім яно было. Так, а гэтыя дзверы можна чыніць. Толькі яны, па-мойму, тут адразу ў пастку вядуць. Ну, амаль у пастку вядуць, кажу. Ось. Гэта маё месца для абароны. Можа быць, я і паставіў, каб трошкі раздзяліць поток, калі яны бягуць на мяне, каб ім было больш зручна сюды бегчы, у пасткі. Я не ўпэўнены. Так. Ага. Гэтая падстаўка, па сутнасці, я павінен правесці іх супроць гэтую падстаўку. Ну, я зразумеў. Можа быць, я эксперыментаваў проста з чымсьці, я не памятаю ўжо. Блін, ўжо цёмна становіцца. Яны больш актыўныя ўначы. А мне яшчэ перашкаджае тое, што сонейка свеціць. Ну, яно ад балкона адлюстроўваецца і трапляе мне ў вока і засвечвае палову манітора. Нават калі яго трошкі разгарнуць, я ўсё роўна бачу амаль нічога. Цёмна. О, блін. Асобіста як гульня, якая цёмная. Вось бачыце, сонейка зайшло і ўсё. Просто цемра. Ведаеце, што у мяне ёсць стратэгія, як палепшыць са свайго боку, каб бачыць больш, а то я літаральна вось бачу тут дзесьці. Так, як дайсці далей? Я проста перасоўвацца нават не магу. Вось, дайшоў. У цемры, ну, на вобмацак літаральна ідзеш. Жорстка. Давайте, у меня есть рашэнне для гэтага. Невялічкае рашэнне. Я магу працерці манітор, каб мне лепей было бачна. Зараз буду. Дайце-ка невялічкі перапынак, а зараз пратру манітор, каб бачыць хоць трошкі больш.
Так, добра. Я вярнуўся. Невялічкі перапынак на праціранне. А, не, ось не дацёр трошкі ў куце. Момант, зараз яшчэ крыху і кут пратру. Давайте пакуль пастаўлю вам. Оп. Пакуль перапынкавую паставіў сцэну вам. Не, яшчэ не дацёр. Раз ужо парадак прыводзіць манітор, правильно? Самы час. Так. Нешта пыл нейкі. Здаецца, гэта каціныя, гэта самыя валасы трошкі мелкія. Нейкія сабраліся. Вось, усё. Падаецца добра. Дон, монітор выглядае лепей, я можа пабачу больш. Неабходная тэхнічная налада для монітора. Працірайце монітор. Што ты хлусіш, што праціраеш, мы ж бачым, што лідарыс не змяняецца. Ну, вось. Складана. Гэта проста Twitch не перадае якасна гэта самае налады монітора. Гэта ўсё праблемы, карацей, тэхнічныя. Это да Twitcha, не да мяне. Так, я тут трохі прапусціў. Так. Так, асцярожна, тут жыве варыянт. Мо яны лайкі збіраюць. Яны для сваіх ставяць шыльды, асцярожна, тут жыве варыянт. Такое магчыма, і я не супраць. Няхай яны думаюць, што тут жыве вар'ят. Галоўнае, каб ад мяне адчапіліся. Пул бітрейт змяншае. Дык гэта ж дрэнна. А, у сэнсе, так, наяўнасць пылу, у сэнсе, я зразумеў. Я трохі... Каб разумелі, ўсё роўна цёмна, капец, мне. Мне прям так цёмна, што я не бачу, дзе моя... Давай, запальнічка. Я нават не бачу, дзе моя... Вось вогнішча я шукаў навокал весь гэты час. Просто гульня такая цёмная, што прымушае мяне 50% часу просто нічога не рабіць. Ну, тыпу, я не магу ўначы нешта рабіць. Пры гэтым, каб вы разумелі, не кожную ноч можна спаць. І не ўсю ноч вы праспіце. Яшчэ удала. Я яшчэ... То бок я частку ночы як бы прасядзеў, прапусціў, але не ўсю ноч. Ну нічога. Так, вады папіць. З ежай. З'едзім вось гэта. Ось, цудоўна. Рыба, дарэчы, працуе цудоўна, мне падабаецца. Яна адразу вяртае нам усё, і мы можна яшчэ і падсушыць. О, я не зняў гэту самую. Так, я не зняў проста сабе сцэну адпачынку. Ну што, вар'яты, добрай раніцы. Хто рана ўстае, той костак больш збярэ. Так што, давайте. Нам патрэбна яшчэ трохі дрэва. Што? Чаму ты на свае рукі глядзіш? А чаму яны такія брудныя? Ты ў душ не плануеш сёння? Вы бачылі, якія брудныя рукі? Яны ж толькі не так даўно былі чыстыя. Так. Давайте збіраць дрэва. А ці, можа быць, пакуль я... Калі на мяне напалі, так, калі на мяне напалі, мяне прырвалі. Я не змог сабраць тое дрэва, якое ўжо было. Тут грибы нейкія, не буду есці іх. Подозроныя. Не ешце подозроныя грибы. Запацкаліся, пакуль праціраў манітор. Зранку пачынаецца, той працаваць збіраецца. Ну, у прынцыпе, ты маеш рацыю. Так, дрэва падае. Цудоўна, мы яго забіраем.
Калі скончым з плотам, агледзімся, я кажу, можа, нам трэба даследаваць тэрыторыю, бо мы тут захраснем надоўга тады. Вось, а нам трэба даведацца, што з маленькім Тімі адбываецца. Бо, можа быць, фотка да, яшчэ, ну, я скардзіўся, што ён жудасна выглядае, але можа фотка да, яшчэ у парадку ён. Вельмі ў парадку, можа быць, будзе значна горш. Так, это максимум, які я магу сабраць, альбо я магу яшчэ. Так, каменьчыкі. Дарэчы, галінкі гэтыя ўсе трэба таксама збіраць, бо іх нам патрэбна шмат. О, пяру. Давайте яшчэ одно дрэва зробім. Трэба паглядзець яшчэ раз нашы гэты гайд. Можа быць, у гайдзе ёсць нешта яшчэ для падыходзячай брані, альбо штось такое. Так. Ага, не, гэта максимум. У нас реально максимум ляжыць ужо. Тушка вырашыла припаркавацца мне тут на мою канструкцыю гэтую, а я унёс яе. А в асобнасці плот, я шчыра не ўпэўнены. З тым, як у не працуе, можа быць такое, што ворагі з'явяцца проста на маёй базе. Такое магчыма, але яны звычайна прыходзяць з леса. І можа быць, калі я пазбаўляюся ад леса, тым менш верагодна, што яны дабяруцца да маёй базы. Варыянт 2. Хто зранку на чэч прачынаецца, то і людзьмі не прэч сілкавацца. Але гэта ж не наш выпадак, так? Но мы не сілкуемся людзьмі. А, не прэч, усё, мне не пчэч, я такі. Нешта чэшскай запахло. Альбо польскай. Зараз, момент. Чихнув. Угу. Так, гэта пабудавана, апошні кавалак застаўся. Нам хутчэй ўсё не хопіць літаральна аднаго кавалка. Просто. Нам не хапае 6. Ну, даруйте, до 9 навіть до беларускай не подтягнули. Ну, там не хапае, але я пакрыху дадаю слова, у меня ўжо даволі такі нармальны словнік атрымаўся. Усё яшчэ касячыць там шмат дзе. Слухайте, мне той кавалак сцяны не крытычна не вельмі і патрэбны, правильно? Я ж магу яго просто разабраць і перанесці сабе рэальна скарыстацца карысна ім. Вось гэта. Што там нейкі незразумелы рэальна. Магу яго? Як яго разбіраць? Я магу яго разрубіць, як бы? Не? Гэта немагчыма? А што мне са сцяной гэтай рабіць? Калі яна ўжо пабудавана? Дарэчы, птушка. Пер'е? Пойду позбираю, пакуль яны ляцяць. Тут ёсць некаторыя штукі, якія можна падабраць толькі пакуль яны ў палёце. Бок, напрыклад, пер'е. Ну, там пяру улятае і ўсё, не ждае прызямліцца. Карацей, іх можна збіраць толькі пакуль яны ляцяць. Напрыклад, зубы ворагаў таксама такая штука. Вы не можете яе проста ўзяць ды сабраць. Блін, а як яе разбіраць? Можа, у наладах трэба паглядзець.
Так, крафтить, utility, мапа. Так, крафтить, не тое, utility не разумею. А, может быть, самый базовый вось гэты, толькі ім можна разбіраць. Может быть, так? Не, можа і не. Я не ведаю. Окей. Блин. Як зносить... Я упэўнены, што вы не можете просто так, ну, ты пабудаваў і ўсё, і вы не можете разбурыць. Так. А ё-моё. Вось яна, effigies. Гэта літаральна пужалкі. Такія ж, як у гэтых вар'ятаў. Чаму яны ў мяне тут у гайдзе для выжывання? Што за лухта? О, дарэчы, у нас тут ёсць спіс таго, што рабіць. Трэба паглядзець будзе. У мяне інфекцыя нейкая. Знайсці алоэ, каб палячыцца. Цікава. Крафтинг гайд. А як? Раслінкі, якія я знайшоў за ўвесь час. Жывёлак, якіх я знайшоў за гэты час. Рыбкі, пачвары розныя, нататкі. Нататкі. Шмат нататак. Але... А як разбураць? Дайце-ка. Я пойду у інтэрнет. І спытаю у інтэрнэце. Інтэрнет. Як разбураць будынкі ў The Forest? Ага, просто працягвайце іх атакаваць, пакуль яны не будуць знішчаны. Цудоўна, вось такая стратэгія ёсць. Усё, працягваем. Я ўсё правильно рабіў, просто недастаткова настойлівы быў. Ты ж не зубнік, каб зубы ворагаў збіраць. Збіраю. Гэта частка геймплея. Можа не тым атакую, я не ведаю. Можа мне патрэбна вось так? Што гучыць яшчэ менш эфектыўна. Я адчуваю сябе ідыётам проста, які паверыў людзям у інтэрнэце. Пашукайце, можна рэспектнуцца з бадзягі ў зубную фею. Ну вось гэта было бы няблага. Каб яны самі проста свае зубы аддавалі. Па выглядзе у нас гангрэна, алоэ дакладна дапаможа. Ну тут адно з двух. Альбо алоэ, альбо адрэзаць нагу. Ну, разумееце, як бы... У нас лекі ёсць толькі двух тыпаў. Альбо неяк звязанае з адрубаннем частак людзей, альбо алоэ. Усё. Ведаеце што? Я не спецыяліст, але гэта, падаецца, не працуе. Я нават не ўпэўнены, што я раблю зараз. А во што? І як? Ладно. Ведаеце, за гэты час можна ўжо было новага дрэва просто зваліць і дабудаваць ужо. Як разбіраюць людзей на косці? Мы загадаліся. А як разабраць бервяны плот, трэба гайд. Не вясковы наш пратаганіст. Дарэчы, наконт... Што ты тут робіш? Я цябе не забіваў. Поляжы тут. Яшчэ наперад адзін. Як... Што? Я ж не змагаўся тут ніяк, правильно? Я ж мне не прыснілася. Што іх тады забіла? Іншае племя?
Альбо гульня ўлічвае, што ў мяне ёсць пасткі і тыпу забівае іх пасткамі маімі, ну, пасіўна, скажам так. Але пасткі павінны спрацоўваць, каб забіць. То бок частку з гэтых пастак я павінен сам сабе потым вяртаць, рамантаваць. Ну давайте завязем іх назад. І вось наконт сінескурых. Гэтае племя сінескурых. Я не зусім разумею, чаму яны там столькі адрозніваюцца. Некаторыя з іх носяць браню, некаторыя з іх карыстаюцца рэчамі, якія зрабілі людзі. То бок, ну, вось якраз такі з турыстаў, скажам так. А ёсць вось гэтыя пячорныя. Сінескурыя. Ёсць літаральна гіганты. То бок, нават гэтыя чэлы, ну, яны яшчэ нармальныя па высоце, так? Яны падобныя на чалавека. А ёсць літаральна ў 1,5-2 разы вышэй істоты. Я нават не магу сказаць, што гэта прям чалавек. Альбо наш персанаж галоўны нейкі ліліпут. А, ну ёсць, дарэчы, маленькія яшчэ, пігмеі такія. Усяму гэтаму у мяне няма тлумачэння. Блин, ну, найлепшае, што я магу зрабіць. Прыйдзецца трошки тут пастаяць, пачакаць, пакуль яны прыйдуць да стану добрага. Мы яшчэ і лунатик, я халера яго ведаю. Мо ты хварэеш лунатізмам і забіваеш людзей, пакуль спіш, але малаверагодна, бо наш пратаганіст гэта цытадэль нармальнасці і рацыя. Ну, праўда, гэта было бы не вельмі неадпаведна гульне. Усё ж такі жырандолі з костак людзей рабіць гэта зусім звычайная справа. Вітаю, Патэйта. Завітаў на паці. А мы тут, хутар у нас тут, у лесе, адпачываем. Так. Дзе моя любимая скрынка для костак? Не, давайте ведаеце, што зробім сабе трошки брані з касцей. Раз. А чаму? Косткі не хапае? Косткі не хапае. Зона. Это ўсё можна прыбраць. І апранаем. У нас максимальная па сутнасці броня. Я нас віншую. Мы полностью у броні, толькі чамусь мы брудная, капец. Так, з гэтым мне патрэбна выбірацца. Нам невялічкі кавалак плота яшчэ дабудаваць засталося. Касянога ад цмока зрабіць сабе. Казаў цмок. У мяне ёсць толькі адзін спосаб, як здабыць косткі цмока. Цмок. А мясная біта будзе? Лёгка. Ужо ёсць. Так, глядзіце, трэба зрабіць невялічкі перапынак будзе. Я думаю, што зраблю яго, можа быць, нават зараз, перад тым, як мы... Зараз ці не зараз? Я буду тут. Давайте так. Я не ждаю, каб дзень прасоўваўся, і мне бы хацелася паспець дрэва зрабіць. Давайте зноў на паузу пастаўлю. Невялічкі перапынак. Добра? Зараз буду.
Усё. Вярнуўся. Так. Ну што, працягваем будаўніцтва нашага плота. М. Наконт рэкламнай паўзы, дарэчы, пачынаю падумваць, Арвыдак, ну, калі размова у нас там ішла пра рэкламную паўзу. Мой асноўны матыватар дадаць, магчыма дадаць вось гэтай рэкламнай паўзы на канал, калі я рэальна раблю проста перапынкі. Дадаць спецыяльна, каб пазбавіцца ад прырола на далучэнне канала, таму што калі не пашчасціць, вы будзеце цэлы дзень бачыць прыролы і рэкламу, калі спрабуеце трапіць на канал. Гэта вельмі напружвае. Хтосьці ўзгадываў учора, па-мойму, што літаральна з некалькі прылад заходзіш і ў цябе проста бясконца гэтыя прыролы. Вось яны дэматывуюць. Канешне, мне падаецца, калі ты заходзіш на канал і на ім рэальная рэклама ідзе ўжо там 2 хвіліны, гэта таксама напружвае. Ось. Але, каб вы разумелі, мне патрэбна, па-мойму, 5 хвілін рэкламы на гадзіну зрабіць. То бок, гэта літаральна... Я магу разбіць яе, як пажадаю, то бок, напрыклад, па 30 секунд зарабіць рэкламу, так? Ну. Так, стаміліся трошкі. Я магу на 30 секунд рэкламныя блокі кідаць, але мне патрэбна будзе кідаць іх кожныя 5 хвілін. Альбо па адной хвіліне кожныя 10 хвілін. То бок, ну, прыкладна, я так, навскідку. Нейка у меня матэматыка не сходзіцца. Па-моему, 5 хвілін, яны павінны быць. Зараз мне нешта ў галаве не укладваецца. Не, я нешта наблытаў з падлікам сваім. Ось, але вы прыкладна ўлавілі сэнс, што мне прыйдзецца дарабіць часта. Калі не жадаю рабіць перапынкі надоўга і абсурдна, то мне патрэбна іх даволі часта рабіць мелкія. 5 на гадзіну, не да халеры? Да халеры. Я магу памыляцца, па-моему, можа быць нават і больш. Ось. Па сутнасці, яно так і працуе, то бок, ну, вы павінны, тыпу, сабраць, ну, зрабіць, каб проста зніклі прыролы. І гэта я абавязаны зрабіць. Па сутнасці, мне менш рабіць няма сэнсу, таму што я не для рэкламы, я наадварот гэта бы хацеў зрабіць, каб ад рэкламы пазбавіцца. Маё пытанне толькі, ну, Twitch не дазваляе вам адключыць гэтую рэкламу. У вас ёсць магчымасць толькі абраць... Даё-маё. Дрэва. Мы стаміліся, давайте рыбку з'едзем. Twitch не дае магчымасці абіраць нармальна ў гэтым сэнсе. Ён дазваляе вам... У вас выбор стаіць перад вами толькі адзін. Вы альбо маеце прыролы, альбо калі вы жадаеце пазбавіцца ад прыролаў, калі ласка, круціце рэкламу. Вось. Самастойна. Там ёсць яшчэ аўтаматычны рэжым, які для гэтага самага, для таго, каб ну, каб мне не сачыць за тым, калі мне варта загрузіць, то бок можна наладзіць сабе расклад, каб рэгулярна просто запускалася, альбо там карацей 3 рэжыма. Ёсць аўтаматычны, як рэжысёр рэкламы, ён сам абірае, калі пачаць круціць рэкламу. Другі варыянт гэта што, няўжо гэта апошні кавалак дрэва тут? Не магу паверыць. Альбо вы ставіце просто, напрыклад, кожныя 5 хвілін, 1 хвіліна, напрыклад, такое вы робіце сабе. Альбо апошні варыянт, гэта вы рукамі самі сабе запускаеце кожны раз. Самі абіраеце сабе даўжыню і запускаеце рэкламны блок. Гэта вось 3 варыянты, якія вы можете па сутнасці наладзіць на Твічы. І гэта адзіны спосаб, як пазбавіцца ад прырола рэкламы. Прырола рэклама — гэта тая рэклама, якая з'яўляецца, калі вы заходзіце на канал. Я думаю, вы бачылі. Калі у вас няма нейкіх крутых адблокаў, альбо калі у вас, ну, калі вы ў Беларусі, то ў Беларусі, дарэчы, ну, яна просто не круціцца. Просто адсутнічае. Ну, гэта настолькі, наколькі я магу разумець, як водгукі. Я як бы сам не магу гэта ўсё праверыць, таму што мне рэклама на мой канал не круціцца, як вы маглі здагадацца. О, зайца трус пабег. Гэта, падаецца, будзе апошнія кавалкі нашага плота.
І, ў прынцыпе, мы можам ноч перасядзець, і пакуль ноч будзе, мы можам распланаваць нешта, што мы будзем рабіць далей. Я бы, можа, яшчэ чарапашую гэтую падстаўку зрабіў для дажджу, каб у нас больш вады набіралася за ноч. Ну, не за ноч, а за адзін дождж. Было бы карысна. Так. І вось так. Усё. Канец. Плод гатовы. Віншуй нас. Наше сховішча гатовае. Мы можам хавацца ў ім. Без мінуса я бы, можа, тую падстаўку для гэтых самых. Падстаўку для рыбы трошкі у бок кудысьці пераставіў, бо калі я заязджаю, у мяне няма магчымасці, вось, напрыклад, я жадаю дрэва гэтае занесці. У прынцыпе, я магу яго і заносіць так-то і рукамі. Тут не праблема. Просто што хацелася б паркавацца, можа. Ось, тут цёмна, блін, капец. Вось тут? Не, дзе яна там? Вось яна, стойка гэтая. Давайте запалім тут вогнішча. І тут була. Ось ти. Я сябра распавёў, што замест рэкламы на радзіме шыльда накшталт Commercial in Progress з'яўляецца. Угу. Я гэтага не ведаю. Мне падаецца, я яе бачыў нават у Польшчы. Шчыра. Ну, магчыма, мне падаецца. Я не ведаю чаму, але я гэта бачыў. Я чую. Я чую гэтых варыятаў. Просто калі яны бягуць сюды, я нават не даведаюсь, потому што не бачу ні халеры. Давайте зачынюся. Оп. Яны ж не могуць сюды трапіць, правильно? Як яны сюды трапіць, калі ў мяне паўсюль сцены? Я могу тут просто прасядзець усё. Мне было бы неблага, можа, якую вежу завесці сабе для даглядання, раз уж у мяне такая сітуацыя. Але я карыстаюся адблокам, таму, здаецца, наогул ніколі рэкламы на Твічы не бачыў. Угу. Ну, я так разумею, адблок гэта вырашэнне. Ось. Просто з гэтымі перапынкамі, а што калі я не жадаю рабіць перапынак? У мяне бывае такое, што я 1,5 гадзіны сяджу без нейкіх перапынкаў, і што мне ў гэтым момант рабіць? Ну, я ж не буду запускаць вам перапынак толькі таму, што, ну, не хочацца запускаць перапынак, калі мне не хочацца ісці на перапынак, правильно? Вось такое у мяне, на гэта адказу у мяне няма. Так, гэтае дрэва ўсё адпраўляецца сюды. Тут реально няма нейкай вежы для наглядання, типу, падрыхтаванай, таму што мне, па сутнасці, на ўзровень плота было бы добра просто зрабіць адну, і ўсё мне больш не патрэбна. О, у мяне тут цэлы набор для плавання ёсць. Я забыўся ўжо пра гэта. Мне здаецца, некалькі гадоў таму была рэклама, але толькі гадоў ужо нічога... Для колькі гадоў ўжо нічога не было, нават шыльдаў. На мабільным нічога не паказвае. На кампе вылазіць, адключыце адблок, атрымайце стрымера. Ага, окей. А навошта вось гэтае? А, так, дакладна. Каб кіпяціць ваду. Ага. Вельмі круто. А я типу магу напоўніць вадою? Мне зараз цікава. Давайте-ка падыдзем да... Тут высокавата. Абраў сабе месца для крэпасці сваёй. Давайте. Ходзім уніз. О, может быть, тут можна набраць? Тут павінна быць вада, якую можна піць, не? Она нейкая дзіўная. Я не могу яе... Я соду поднял нешта з-пад вады. Каменчики. Не, я нешта не могу набирать. Я думал, я могу набрать воды просто отсюль. А не, я гэта неяк дзіўна працую.
Я гэта ўжо ўсё выбраў. Так, так. Стрымер, тебе падтрымаць? Так, я буду толькі ўдзячны. Падтрымлівайце мяне. Ці пакінуць або блок уключаным. Ну, як бы гэта самае. Вырашай самастойна. Ну, я скажу, што лепей... вось рыбка, дарэчы, прадзёбаная засталася. А навошта мне... Можна кіпяціць у гэтым ваду, а я ў яго нават вады набраць не магу. Навошта мне гэта? Я тут гэтым самым хаджу, блін, з рондалем, як придурак. Ну ладно. Вось, вырашай самастойна, шчыра. Ну, то бок, вырашай для сябе. Бо, як бы, я не настолькі, ну, падтрымку я заўсёды ўдзячны. Ну, любы выгляд падтрымкі, нават маленькі, лічу, гэта круто. Дзякую вам вялікі за такое. Оп. Ладно, не крадаем гэта больше. Так ладно, мне ж чарапашка патрэбна для такіх штук. Правильно? Для яшчэ адно такое мне патрэбна чарапаха. А дзе мне знайсці чарапаху? На беразе, лагічна. На беразе мора. Акіяна нават, я не ведаю, дзе мы. Адчуваецца, што гэта гульня можа быць модам на Skyrim. Яна вельмі спецыфічная, скажем так. Я скажу, я зацікавіўся The Forest, калі пабачыў кароткі геймплей з другой часткі, Sons of the Forest. Я просто так зразумеў, што мне лепей пагуляць у першую частку, перад тым, як пагуляць у другую. Я нават набыў другую па зніжцы, але так і не пагуляў яе. Мне было вельмі цікава. Мне было настолькі цікава, я вельмі прям загарэўся. Я просто пабачыў крафт там, і мне ён вельмі спадабаўся. Я так разумею, для свайго часу The Forest таксама была вельмі выключная сваім падрабязным крафтам і здабычай, ну, вось, тыпу дрэва ты рэальна рубіш, а не проста яно там падае. Мёртвая акула выкінутая на бераг. Чарапахі будуць? А чарапахі выйдуць пагуляць? Каб вы разумелі, мы вар'ят. Не задавайте пытанняў, калі ласка. Мы вар'ят, я вам, ну, типу... Трымайся, стрымер, дзякуй за падтрымку, дзякуй за падтрымку. Я толькі такую адну магу насіць? Агульня, а чаму ты мне не дазваляеш дзве насіць? Просто я з сабой столькі усялякага смецця нашу, а нават гэтай самай дзве штукі нельга. Дзіўна. Дарэчы, гэта жоўтенькая. Мне нешта падказвае, што я ўжо пачынаў будаваць базу дзесьці ў іншым месцы. Таму што тут я занадта далёка ад ну, у выспу вельмі далёка трэба ісці. Из-за таго, што мне патрэбна кожны раз, калі я жадаю даследаваць тэрыторыю, я вырашыў сабе пабудаваць аванпост. Я пачынаю ўзгадваць. Прайшло 1,5 гадзіны стрыма, я пачынаю ўзгадваць, што я рабіў. У любым выпадку сцяну я падрыхтаваў, правильно? Тут даволі бяспечна. Давайте сабе яшчэ одно месца для вады зробім. А як яе будаваць? Вось. Ежа і вада. Зборшчык вады. Вось так. Сюды. 4 палки і вось гэтая штука. І ўсё, у нас 2 такія штукі ёсць. Цудоўна, давайте захаваемся. А то мало ли я потым забудуся. Так, у нас 2 іх. Іх павінна нармальна накоплівацца вады, калі нам спатрэбіцца, правильно? Я бы, можа быць, і трэцюю нават паставіў, просто так. Калі доўга дажджа не будзе, каб у нас было адкуль ваду здабыць. Але 2 ўжо лепей, чым 1, правильно? Цікава, ці ёсць яшчэ слова жолва ў беларускай мове, бо ад старых нешта такое чуў. Жолва. Яно быццам бы нешта вось чапляе нейкія нейроны ў галаве, але я не ведаю. Просто, ну, я дакладна не ведаю гэта. Я не то 100% не ведаю, што значыць гэтае слово. Але вось нешта чапляе. Давайте я сабе яшчэ одну такую канструкцыю зробім.
Это черепаха. А, угу. Цікаво. А, ну я розумію, чому мені гэта чапляе, тому што у польскай ёсць жувік. Ну, по типу черепаха. Знаёма гучыць. Угу. Яно можа гучаць як, ну, типу, у некаторым рэгіёне як асноўнае нават слова для чарапахі. Такое лёгка, ну, гэтага хапае, гэта нармальна. Пры гэтым у слоўнікі яно можа проста не трапіць. Ну, вось такая вось праблема. Таму што слоўнікі, ну, па-рознаму вельмі будуюцца. Так. Пабудаваць такую ж канструкцыю. Оп. 4 палачкі, оп, 3 штукі. Гэтага павінна нам хапіць на даволі доўгі... Нават калі лёгкі дождж пройдзе, у нас будзе 3 скрынкі гэтага самага вады, і мы пражывем. Давайте мапа. Я за ўвесь гэты час у першы раз адчыняю мапу. Так. Я знаходжуся ў самым нізе, бачыце, узбярэжжа, яно нават за межамі мапы па сутнасці. Я трохі адкрыў тэрыторыю. Там была гіганцкая, ну, з таго, што я знайшоў, існуе гіганцкая дзюрка ў зямлі. Проста быццам бы, ну, я не ведаю, як яны называюцца, але, ну, выглядае як натуральная. Альбо нешта такое. Толькі чамусьці там упаў верталёт унізе. Нешта падобнае на верталёт. Нешта нейкая металічная халера, я скажу вам, там дакладна была. Вось. Я некаторыя пячоры правяраў. Яны адносны на мапе, але, ну, як бы правяраў, але я не ведаю дакладна, я мог сам сабе азначаць тое, што я жадаю. Вось, таму што я не памятаю, якія пячоры я правяраў, а якія я не правяраў. Ладно. Давайте, у нас не адчынена мапы, у нас у правы бок ёсць нешта там, лагер нейкі далёкі нават каля дрэва нейкага, вось справа знізу адчынена. А ўлева па ўзбярэжжы у нас не адчынена. Я прапаную пайсці ўздоўж берага і проста ісці ўздоўж берага. Альтэрнатыва гэта падысці на наш аванпост. У ідэале гэта зрабіць зараз поўдзень. У ідэале гэта зрабіць, ну, літаральна можа ўначы пачаць рухацца туды, альбо на самай раніцы і дайсці да таго аванпоста, таму што там у нас па сутнасці ёсць домік, у якім мы можам жыць. Вось, я бы, можа, туды бы паспрабаваў схадзіць і паглядзець, што там у нас адбываецца, таму што я не памятаю. Палкі з сабой максімум збяром, бо іх яны могуць быць раптоўна вельмі карыснымі. Камянёў бы заўсёды можна сабраць, і мы не толькі б шмат камянёў можам насіць. Так. У нас ёсць мяса, якое можна пасмажыць. Так, давайте мясо пасмажым. Добрая мапа, адкуль у мяне аловак. Дзесьці здабыў, не пытай. Хтосьці раптоўна пакінуў мне аловак. Чым больш здаецца такіх пытанняў, тым больш верагодна, што мы прыйдзем да нейкіх трупаў, так што лепей не задаваць іх. Так, смажым мясо. Я зрабіў памылку. У нас жа чалавек вар'ят, і ён пасмажанае мяса не можа сабе пакласці ў кішэнь. Ён павінен яго саджаць адразу. Я забываюся пра гэта. Я прадзяваў толькі што шмат мяса. Так, у мяне няма опцыі проста пакласці яго ў кішэньку. Гэта ўсё мяса будзе тут. Так, дайце-ка момант, пакуль наш персонаж вар'яцее, і я вам зараз уключу катоў. Так, чамусьці тэлефон не бачыць прылада. Не ведаю чаму.
Так, я вам яе пастаўлю хутчэй за ўсё злева зверху, таму што там у нас нічога не адбываецца звычайна. Ноч як чорны экран, але сонейка вочы не слепіць. Мы гуляем за чалавека з курынай сляпатой? Я б не здаваўся такімі пытаннямі. Гэта магчыма, гэта вельмі магчыма. Мы вар'ят. І Цімі гэта пацвердзіць. Цімі? Вы паглядзіце на яго. Прыгажу на які. Так. Трэба, дарэчы, нам бы памыцца, а я магу проста паплаваць і памыцца такім чынам. Таму што гэта проста жэсць, вы паглядзіце, якія брудныя у нас рукі. Я здзіўлены, чаму мы у астатнім у нас усё белае, ну тыпу вопратка і бінты і ўсё астатняе. Оп. Сапраўды, мне падаецца, спрацавала. О, дакладна. Памыліся. Так, это одно з нашых сховішчаў. Я чуў нешта. Быццам бы са стрэльбы стрэлілі, не? Не падалося? Вельмі дзіўна. Так. Ну што, чакаем ночы. Просто скіпаем, насамрэч, адпачываем. І пойдзем... Два варыянты. Пайсці па ўзбярэжжу, альбо падысці да нашага лагера. Усе як яны пабудавалі гэта? Калі яны паспелі? Угу. Так, это... Оп, можна забраць. Каменчыкі, дарэчы, тоже таксама можна выкласці. Ўжо максімальная колькасць камянёў. Што можна пакрафціць такога яшчэ? Фурнітура, пасткі... Happy Birthday Trap. Цудоўна. Абарончыя шыпы. А навошта яны? Типа я праз іх магу атакаваць, а ворагам не вельмі зручна мяне нападаць у гэтым сэнсе. Фрэшка, дарэчы, ну, каты, наконт таго, як яны... О, катапульты ўвогуле ёсць. Лодкі. Ё-маё. І вось гэта самая жэсць. Мы туды не пойдзем. Фрэя, яна... Каты ўвогуле, яны ж... О, блин, я спаліў тут ежу. Ладно. Каты ж, яны... Чуюць вельмі добра. Так, і гэта мы, як людзі, мы звычайна, калі мы чуем што-небудзь, так, і мы там з намі размаўляюць, напрыклад, мы звычайна паварочваем галаву, так, каб бачыць, з кім мы размаўляем, альбо што адбываецца. Вось, альбо мы паварочваемся нават усім целам, так, просто вось, па тыпу, разварочваемся нават корпусам, каб глядзець, каб нам было зручна. Катам, па сутнасці, з-за вельмі якаснага слыха яны звычайна не разварочваюцца самі, яны проста паварочваюць вушы. І яны ўсё, ў прынцыпе, ў прасторы арыентуюцца вельмі цудоўна проста нават на слых. Ім не настолькі крытычна, як бы бачыць. Бачыць яны ім патрэбна, калі яны нападаць на штосьці жадаюць, альбо канкрэтна прыцэліцца на штосьці, так? Альбо пабачыць пагрозу, ну то бок вось такое. Але слых ім дазваляе проста, па сутнасці, разгарнуць вушы і слухаць спакойна сабе, арыентавацца, што дзе адбываецца, якія гукі, ну і гэтак далей. Вось, напрыклад, Фрэя можа спакойна, мы можам пра яе размаўляць, а яна будзе проста слухаць, што там, дзе там, і без неабходнасці як бы падымацца, галавой круціць, яна будзе проста ляжаць і далей слухаць. Вось той ж самы Люцік, ну, па сутнасці, любыя каты так.
Трошки складаней катам, якія ну, трошки мають глухоту. Ось такое. Ёсць глухія каты, і ім гэта не адразу заўважна, але яны трошки больш незграбныя такія. Яны, ну, ім, як гэта, не незграбныя, у іх з каардынацыяй трошки паскладаней, таму што ім складаней арыентавацца ў прасторы. Ім патрэбна бачыць аб'ект, якім яны размаўляюць, яны могуць проста не заўважаць нічога. Ось, але яны не вельмі разумеюць і праблемы. Ім не дыскамфортна, але яны не ведаюць, што можна па-іншаму. Можа быць, здагадваюцца, але малаверагодна. Я думаю, яны і так самі па сабе шчаслівыя. Так. Хутчэй бы ноч, а? Соненька, давай, паскарайся. Я не магу просто так пропусціць час. Спаленая ежа, якую я прыдзялваў. Што характэрна, персонаж нават не можа падабраць ежу з агня. То бок яна просто еш прям з полымя. Інакше ніяк. Так, у мяне ж няма ніякіх запасаў вады, так? У мяне молотавыя коктейлі ёсць. Што у мяне ўвогуле адбываецца тут? Зброя. Спрей. О, у меня есть ліхтарик. Нават з батарейкай. Пачакайце-ка, у мяне прылада для ремонта будынкаў. Што? Я могу її просто розбурити? Я не ведаю, як гэта працуе. О, вы глядзіце, што я зрабіў. Я нават не заўважыў цябе. Нейкая гэтая пастка трошки бессэнсоўна, каб вы разумелі. Чалавек павінен прабегчы скрозь гэтай галіны спецыяльна, каб яна зламалася, ну і нешта зрабіла. Вось гэта плюс-мінус яшчэ адэкватная. Раптоўна шыпы на вас набягаюць. Але калі вораг занадта хуткі, то нічога і не будзе. Абсолютно бессэнсоўна таксама. Дзіўныя тут пасткі. Відэлец можа патрэбна зрабіць костак, вядома. Не бачыў пакуль. Давайте, все равно нам трэба чакаць. Я магу толькі зрабіць жудасныя розныя канструкцыі з рук людзей, напрыклад. Знайсці шлях уніз. Наша задача знайсці Тіммі. Знайсці зніклых пасажыраў самалёта. Корабля, хотел сказать. Самолета. Знайсці шлях вось гэтую дзюрку уніз. Аглядзець пячору каля вадаспада. Цікава. У мяне ўсё яшчэ інфекцыя ёсць, але ў мяне няма лячэння для яе. Мне алоэ патрэбна. Знайсці зніклых і перапрацаваць? Вядома, мы так і зробім. Можа яшчэ нейкі рыштунак, я не ведаю. Просто я шукаю хоць штосьці і час пабавіць. І мне цікава... Гайд... Сігналы. Не, гэта адзіны сігнал. Пасткі. Я так разумею, рыштунак, па сутнасці, робіцца... Я павінен у меню рыштунка яго рабіць. Так. Камень, што з цябе можна зрабіць? Ладно. Ты? Што з цябе можна зрабіць? Не, давайте по парадку. Так, камень. Можна зрабіць сякеру і ремонтны набор вось гэты, які ў мяне ёсць. Ты у нас. Што з цябе можна зрабіць? Не бачна, таму што гульня так працуе. Дзякуй вялікі. Дарэчы, у мяне іх даволі шмат, і яны дазваляюць мне асвятляць тэрыторыю. Іх можна з чымсьці камбінаваць, але з чым я не ведаю. Можна падвышаць моц, але зніжаць хуткасць зброі, дзякуючы зубам. Не пытайце, як гэта працуе. Тканіна. Тканіна шмат куды ідзе. Так, мяшочак для камянёў, але ў мяне ўжо, падаецца, ёсць такія. Не, для маленькіх камянёў. Я магу зрабіць сабе рэальна... мне патрэбна скура з кабана? Ладно.
Мяшок для дзід і цёплы касцюм, warm suit. Але мне патрэбна шмат скур зрабіць. Лук? Ага, окей, усё гэта лукта. Так. Я магу да лука прыматаць ліхтарык. Окей, цікава. Не буду такога рабіць. Хто такі скабан? Ну, з кабана рабіць. Не, гэта не... Гэта самае. Ну, я жадаю зрабіць з кабана. Ну, істоту такую. Що ж зразумела, што не зразумела гэта, а? Мапа... Пячоры? А, не, гэта... Вось она, ёсць. Так, это не цікава. Маніфест пасажыраў. Частку пасажыраў я ўжо знайшоў, правильно? Малюнкі Тімі яшчэ ёсць у нас. Чаму я наблізіць не магу? Я азначыў сабе некаторых людзей, як выкрасліў, тых, каго знайшоў. Пасажыраў... Яшчэ шмат пасажыраў мы не знайшлі, але ўсе яны мертвыя. Што ты можаш? Вось ты навошта? Выбухоўку можна зрабіць. Можа паспрабаваць зрабіць? Гадзіннік. Грошы. Дзе яна наша? Ізалента. Што я прапусціў? Бутэльку, так? Просто бутэльку. Вось. Выбухоўка. Няхай будзе. Цікава. А калі яе пакласці, з яе можна хэдбомб. О, божух, на гуля. Так, давайте прыляпаючую выбухоўку зробім. Стікі. Вось гэта. Яна ўжо стікі, правильно? Правильно ж? Не, она не халер не стікі. А чаму я... Ну? А чаму я яе прыбраў, і яна не стікі стала? Можа, тыпу, я больш на даю, яна ўсё больш і больш стікі становіцца? Я не ведаю, я не разумею, як гэта працуе. Лісткі, што з вас можна зрабіць? Зрабіць броню для стелса. Цудоўна. Болты, каністры, пер'я. Пер'я для чаго? Павялічыць хуткасць зброі. Давайте павялічым хуткасць зброі нейкай. А я магу падвысіць хуткасць вось гэтай секеры? Яна, падаецца, вялікае пашкоджанне мае і даволі вялікую хуткасць. Я ж магу яе проста... Каб вы разумелі, крафт даволі дзіўны тут ёсць. Я казаў пра круты крафт у другой чанцы. Вось у першай ёсць трохі дзіўныя моманты. Я не магу? Зразумеў. Вось гэта патрэбна. Я магу трошки падвышаць хуткасці. Але паглядзіце, як гэта выглядае. Так? Я бяру і дадаю пер'я з розных бакоў абсалютна ў рандомных. Дзякуй вялікі. У мяне з'явіліся пер'я. Ой, верні назад. Я просто утрыкнуў пер'я з розных бакоў. Бачыце? І яшчэ больш пер'яў. Цудоўна. У мяне зараз гэтая сякера будзе значна хутчэй, чым была. Вы думалі, як яшчэ паскорыць можна зброю? Блін, у цемры ні халеры не бачна. Але вось трохі у канцы дня. Гэта сякера чалавека, у якога будзе вельмі хутка махаць ён ёй. Цяпер я утыркнуты проста з розных бакоў. Іх можна было не дадаваць візуальна, але яны чамусьці... Чамусьці гэта дадалі, мне гэта вельмі дзіўна. Так. Можа дождж пачынаецца. Я зараз, дзякуючы гэтай ежы, якую я спаліў, я не магу... блін. Я не магу скарыстацца сваім жа вогнішчам. Да блін. Так, вось тут ёсць месца. Што? Не спрацавала. Ладно, з'едзім усю гэту штуку. Чорт з ім.
Сакера Курасека. Вось яно. Я не вельмі разумею, чым яны матываваліся такія, лол, давайте, карацей, зробім гэта. Каму, навошта? У мяне шмат пытанняў. Дарэчы, грошы палім, каб вы разумелі. Так, што яшчэ магу? З палкай што можна зрабіць? Это ўсё фігня. Зімні абутак. Угу, цікава. Ось атручаную бы зброю зрабіць. Было б цікава, конечно. У мяне даволі шмат стрэл. Можа быць, мне у лучніка пераўтворыцца раптоўна. Спрей за... Я не ведаю, наколькі гэта карысная ўвогуле штука. І наколькі гэтага спрэя ёсць. Окей. Тебе можно нечто? Health Mix. А у меня алоэ есть? А, у меня уже есть Health Mix. Так. У меня только алоэ няма ўжо. Бок я яго калісьці меў, і зараз яно адсутнічае. Сода. Давайте соду попьем, потому что уже вода по краху кончивается наша вадкость. Ну, в принципе, усё. Я бы, може, рыбу яшчэ здабыў, але давайте пойдем спать. Захаваемся. Мы пойдем, як толькі раніца наступіць, мы пойдем до нашай базы другой. А ўжо, в прынцыпе, раніца імгненна наступае. Доўна. Падыходзячы момант. Ідзем да той базы, якая там адзначана. Паспрабуем зразумець, што там адбываецца, добра? Мы, дарэчы, голодные, и пить нам хочется. Ох. Давайте рыбку одну съедим. Одна рыбка в день. Съешь я. А, это она свежая. У меня она не высушенная. Это треба высушить, поставить. У меня не так мало рыбы, как я думал. Я сподіваюся, я правильную рыбу туда? Так, правильную рыбу подвесил. По дороге будем збирать усе ягоды, які тільки можем. Потому что некоторые из их и есть и можно будет, и некоторые из них ядовитые, и нам яны спотребятся. Бо можна атручваць сваю зброю, і я не супраць гэтага. Можа быць, і нават гэта тое, што... Таму гэтага так шмат, тое, што я зараз перад сабой бачу. Можа быць, і гэта яно. Гэта яно? Не, гэта не... А, 21. Гэта сапраўды яны. Гэта мы літаральна на поле атручаных ягад. Цудоўна. На 9... О, я не заўважыў, як у нас з'явіўся спіс. Я выбачаюсь, я полностью галасаванне ўсё пропусціў. Не ведаю, якім чынам я... Мне падаецца, глядзеў на экран, і я зачуў зачаткай. А чаму? Я пропусціў. Так, я пропусціў паведамленне, я пропусціў полностью увесь таймер. Я віншую 9 Original Sin 2, перамагае з 36 тысячамі. І гэта значыць, што заўтра мы будзем гуляць у 9 Original Sin 2. Нагадваю, што сёння чацвер, а гэта значыць, што ў чацвер мы абіраем гульню на пятніцу. І ціха-ціха, незаўважна ў нас перамагла 9 Original Sin 2. Так. Оп, алоэ вера. Яшчэ алоэ вера, яшчэ. Будем працягваць збіраць.
цудоўна. І ежа пойдзе. О, пальны мяшок. Невялічкі лагер хтосьці разбіваў тут. Окей. Ідзем далей. Алоэ вера, яшчэ больш. Опа, тут ігуана нейкая, альбо што, яшчур нейкі. О, я нават грыбы магу збіраць. О, цудоўна. Мяшочак карысна. Шмат палак, але палак мы з сабою ўзялі спецыяльна. Тут нават гэта самае, сцежка ёсць. Чаму тут сцежка? І куды сцежка можа весці? Ну, каб вы разумелі, тут толькі два тыпа істот можа пакідаць сцежкі, правильно? Гэта мясцовыя канібалы і жывёлкі. А гэта сцежка выглядае прям чалавечай. З камянём у сярэдзіне просто так. Я чую водоспад. Дзе я? Вось тут. Добра, а дзе моя база тады? До речі, я не могу у рондель набрать воды. Не? О, могу. А чаму раней яно так не рабіла, а? Ладно, у нас з собою буде рондель води, якою ми можемо прокипятити. Трасса дышаў за кавай. Ну, я шчыра сам прапусціў галасаванне. Абсолютно. Я не заўважыў, як яно пачалося, і не заўважыў таймер. Не лічна то, што я паглядаў на прагляд стрыма. Чамусьці таймер зверху я не заўважыў. Так, тут полыя дрэвы. О, ігуана. Ну, нам жа, блин, гульня такая, што прымушае нас забіваць усё, што мы бачым. Так што... Блин. Да, блин. Які ты, блин, незручны, чел. Оп. Скура з ігуани. І сама ігуана. Потом поглядим, что из этого можно заработать, а пока будем доследовать. Так. Оу. Сколько тут усяго? Ага, это мы уже нават забирать не можем. Это ж набор, это самое. Выживальшчыка, по сутнасці. Гэта не... Дагэтуль мы бачылі толькі рэчы, ну, скажем так, выпадкова. Людзі тут альбо адпачываць прыехалі на гэтую выспу, альбо што. А тут упершыню набор прям выжывальшчыка. Не ж там. У траве. Что ты там у траве бегаешь? Ладно. О, вось он мой недобудованы дом. Трохи є розне. А, ну вось, я, по сутнасці... Я будаваў сабе альтэрнатыўнае месца, альтэрнатыўнае сховішча. Давайте захаваемся тут. І па выглядзе збіраўся зрабіць сабе базу. Я... 2 гадзіны стрыма прайшло, я узгадываю, што адбывалася на папярэдніх стрымах.
Добра. Калі я будаваў тут базу таксама, хаця бы нейкі аванпост, то гэта таксама варта таго, каб было дзе захавацца і ноч перачакаць. Бо даследаваць адтуль, дзе я ўжо і так далёка, ну, даследаваў усё. Давайте трохі тут лес павалім. Ой, эй, штука, ты чаго? Эй, што з табой? Вы бачыце? Эй, з табой ўсё ў парадку? О, улечылася. Я не ўпэўнены, што я прям хутчэй пачаў рубіць дрэва. Адчуванне, што гэта проста эфект плацэба, што ты пёрышкі даў і пёрышкі гэта хутка. Была ігуана яшчэ адна. Ігуана? Яшчурка? Не ведаю, дзе яна падзелася. Ладно. Так. Оп. Сутона. Пачакайце, там, падаецца, палатка была недалёка. Я, па сутнасці, зрабіў сабе такі аванпост. Але ён можа быць у вельмі небяспечным нейкім месцы. Пёркі трашаць смешна нават з леза. Дык вось я кажу, яно неяк абсалютна абсурдная гульня месцамі. Абсалютна абсурдная. Пры гэтым цікава, што жадаюць мне распавесці як гісторыю. О, блін, гэта не камень. Гэта яшчур. Оп, куды ён там? Яшчурка. Тут літаральна спуск у пячору, я ўзгадаў, і мне падаецца, нават гэту пячору даследаваў. Яшчурка збегла. Я памятаю, што гэтыя пячоры, спускі ў пячоры небяспечныя, бо мне падаецца, з іх лезуць гэтыя пячорныя чэлы. Ну тут лагер разбілі. Палаткі, ўсё такое. Але больш нікога тут няма. Ніякіх прызнакаў жыцця ўвогуле. Я літаральна каля спуску ў пячору пабудаваў сабе. Блін. Дзе ты? Бачу. Давай. Нападай на мяне. Я цябе не баюся. Бачыце, гэта якраз такі мае зброю на сабе. Ён таксама носіць... Я яшчэ чую, дзесьці. Не адзін. Альбо ты адзін. У вас раней па некалькі хадзіла. А, вось яны, астатнія. Ёсць распранутыя, але ёсць і быццам бы лідар, які мае вопратку і зброю. Бачыце, выбеглі блакітныя. Гэта першы блакітны, па-мойму, у якога ёсць зброя нейкая. Так. Але яны не разам. Гэта разбегліся, як толькі гэты чэл падышоў. Вы будете нападаць? Ці вы баіцеся мяне? Бачыце, яны паводзяць сябе вельмі асцярожна. Апрануты па-іншаму. Карыстаюцца. Гэта першы, рэальна першы, хто карыстаецца чымсьці як інструментам. О. Оу. Так, іх уже 4. Мы столькі не бачылі за ўвесь час. Ну, сёння. Чаму так шмат? Можа быць, усё ж такі адсутнасць леса іх пужае. Можа быць, они не выходзяць далёка з леса, насамрэч.
О, там унізе яшчэ адзін. Ё-моё. Я вельмі стаміўся. Так, дайте кому моту мне чапка знікла. Так. З намі ніхто не будзе сябраваць. Гэта нашы валізкі, наш... Я выбачаюся, мне даволі доўга адключыўся чат, і я не мог яго пабачыць. Так. А дзе яны? Яны ўсе ўбеглі таго, што я забіў некалькіх, так? Давай. Не ўбеглі. Яны ўсе яшчэ тут. Яшчэ жывая. Стаміліся. Так, нам патрэбна развесці агонь тут. Ну, калі мы жадаем тут застанцца, то нам патрэбна развесці агонь абавязкова. І хутка яшчэ і ноч наступіць. Давайте нешта прыдумаем з вогнішчам. Полымя. Тут 5 дрэва патрэба на 10 палак і лісця. О, гэта вось прям велічэзнае, але на і гатаваць немагчыма. Вось гэта патрабуе менш усяго, але больш камфортна. Мне падаецца, на падыдзе нам. Больш камянёў, больш лісця. Усё проста. Бо нам жа патрэбна косткі рабіць. Правильно? Так. Угу. То я по типу не атрымаў адтуль палак. Так, вось палочки пайшлі. У выніку, я не ўпэўнены, што з гэтымі плямёнамі не так. І яны вар'яты, мы зразумелі, але і мы не менш вар'яты. Так што мы тут увогуле адзін аднаго вартыя. Так, ну гэта, в прынцыпе, тут нічога унікальнага нейкага. Оп, ну, ты будзеш біць. Дякуй. Тун-турун-ту-тун. О, ось. Усё. З вогнішчам разабраліся. Дзе там трупы? Раз. Там один унизе пытается был, так? А, блин. Уехал вниз. Вось, я думаю, што мы можам яшчэ сабе дазволіць даследаваць тэрыторыю далей. Мы ў гэтай частцы. То бок гэта мы вельмі далёка ад нашай базы арыгінальнай. Добра. Мы бы маглі даследаваць ту тэрыторыю. Я так разумею, пячоры гэта як міні-данжыкі такія, ну як міні, яны некаторыя даволі значныя па памерах. Адчуваецца проста гэта наш галоўны сюжэтны рухавік. Ну, вось гэтыя пячоры. Таму што там мы атрымліваем унікальнае гэта самае унікальны рыштунак. О, маланка. О, тут жа няма месца, дарэчы, нам вады здабыць. Акрамя рондаля, які можна з вадою мы набіраем. Ну, ты што ты прыцэльваешся? Бей. Давай. Ёсць. Усё, дабілі дрэва. Я, па сутнасці, паспрабую з гэтым рондалем. Калі я правільна ўсё зразумеў, то дзякуючы яму я змагу здабываць тут бясконцую колькасць вады, таму што тут літаральна пульдзік невялічкі ёсць. Бо чарапашы гэтыя фільтры, яны, канешне, файныя. Але я сюды чарапахавую гэтую штуку прывалаку невядома калі. О, там аж ну 13 патрэбна. Давайте на сюды рондаль поставім. Яшчарку можна тут прыгатаваць. Давайте. І рондаль пашукаю свой. Там.
Взять? Яго можна яшчэ з чым-небудзь? Выпіць. Добруджаная вода, вось. Чудоўна. Грибы, алоэ туды. Можна суп сабе прыгатаваць, типу такога. Блин, я так напужаўся, што падпаліў сабе нагу. Попіць вады. Паесці, бо мы стомленыя ў бойцы будзем такія сабе. Яшчэ паесці. З'есці кавалак гэтага яшчура. Яны крычалі, але пры гэтаму атаку не пайшлі. Ян толькі назірае, бачце? Пайшоў у атаку. Чаму ты галоўны герой? Ён вырашыў выцягнуць руку і нічога больш не рабіць у гэты момант. Вар'яты. Я нешта там кінуў у вогнішча яшчэ. Так. І зараз аду можна... Ага, зразумеў. То бок, па сутнасці, я магу нейкі суп сабе прыгатаваць нават. З майго паразумення. Правильно? Яна пустая зараз. Так, яна поўнасцю пустая. Можна напоўніць яшчэ. Добра, што гэта лёгка рабіць. У нас тут хапае. Тут яшчэ, дарэчы... Я памятаю, чаму я тут размясціўся. Тут і рыба ёсць, то бок, па сутнасці, лёгкая ежа. Рыба, вода і... ўсё, што мне толькі патрэбна. Добра. Ладзім сабе яшчэ одно сховішча. Больш прасунутае. І вось гэтага мне хопіць. Ідэальна. Ёсць. Правильно? І тут больш дрэва нават не засталося. Цудоўна. Это будзе наша яшчэ одна база. Захаваемся тут. З каго суп? Я так зразумеў, проста па сутнасці розныя раслінкі туды можна напіхаць. Пакуль ванда ляжала, там можна было рабіць розныя, розныя накідваць туды. Так. Скура. Чым цябе броню вось гэтую стелсовую можна зрабіць? Раз уж мы тут. Палак у нас, дарэчы, амаль ніякіх няма. На жаль, з яшураў не тое, каб карысная... Адна з самых бескарысных скур увогуле. Мячык. Навошта мне бейсбольны мячык? Пардон, не бейсбольны, тенісны. Па-па-па-па-пам. Мне яго няма нідзе, так? Могу толькі яго кідаць. Окей, цікава. Блин, пачынаецца ўжо ноч амаль. Што бы мы маглі даследаваць заўтра? Адсюль вельмі шырокая дыяпазон таго, куды мы можам пайсці. Пайшоў дождж. Таму што адсюль можна ісці адразу некалькі кроп. Давайте адпачынак. А дзе алоэ? Я з'еў алоэ? Мы прамоклі нахрен. Цудоўна. Так. Я захаваўся, я спадзяюся, я захаваўся. Наш статус. Это не тое. Вось, мы знялі інфекцыю сябе. Цудоўна. Будзем хадзіць без інфекцыі. Я не ўпэўнены, што яна давала гэта інфекцыя, але ўжо мы гэтага не маем в любом выпадку.
Алоэ трэба прыкладаць, а не есці. Ну, мы ж вар'яты. Так, каля вогнішча мы саграемся трошки. Мы бліжэй, мы зараз у цэнтральнай частцы выспы гэтай. Так. Ну, калі верыць мапе, якую мы малюем, то тэоретычна мы можам на поўначы яшчэ рухацца, але тут абмежаваная колькасць. Нам бы добра было бы агледзець тэрыторыю навокал. Чамусьці ў цэнтры ў самой мапы гэта дзюрка ў зямлі. Нам варта было бы разабрацца, што з ёй не так. З ежай давайте гэта закінем, мяса. А дождь усё ідзе. Наш персонаж вар'ят, ён не дазваляе нам браць з сабой ежу куды-небудзь, напрыклад, альбо ваду нават просто. Я бы хацеў, напрыклад, узяць вады, пераліць куды-небудзь чыстай і насіць з сабою. Але ён дазваляе ваду літаральна, вось у цябе вогнішча. Будзь ласка, калі ласка на гэтым вогнішчы і есці, і піць. Інакш ты нікуды не пойдзеш. Вельмі дзіўна. Так, добра. Я трапіў? Падаецца так. Бо нам патрэбна ежа. Мы чакаем у схода сонца. Яшчэ нармальна так засталося нам, прыйдзецца пачакаць. Перад тым, як мы зможам куды-небудзь пайсці, бо тут занадта цёмна, блін. Я просто не магу гэтай цемры кудысьці хадзіць. Трошки раздражняе, таму што я быў бы не супраць падарожнічаць яшчэ. Сама хуткая сякера на самым дзікім захадзе. Тут увогуле нейкая тыпу выжывачы звычайна не пакідаюць такога адчування нейкага дзіўнага, тыпу якога хера. Галоўнае, не якога хера ад наваколля, а ад таго, што мы робім. Вось гэта The Forest трошки пакідае такое адчуванне, чаму мы такія адбітыя. Так, есть. Это докладом был человек. Окей, не где там. Бляха. Я нават не бачу, дзе яна. Распаліць огнішча мацней. Яны его паўсюль. Яны просто паўсюль. Я нават не бачу, куды я б'ю. Просто ў цемру. То есть от кагось ад іх пазбавіцца. Так, минус 2. Отпадшить. Отпадшить, мы згубили шмат стаміны. А, не минус 2, яны падняліся. Усё яшчэ стомленыя. Гэта жанчына нават падымаецца ўжо. Так, минус жанчына. Так, гэта качала на зямлі дабілі. І яшчэ падпаліўся адзін. Цудоўна. Сонца выходзіць, дзякуй Богу. Іх усё яшчэ шмат. Мне падаецца, альбо ў яе ўвогуле чорныя вочы.
Да? А? Халера? Я стаміўся. Я вельмі стаміўся. Становіцца хоць трошки бачна. Так. Так. З іх хто-небудзь яшчэ застаўся? Оп! Ёсць. Так, гэта, падаецца, быў апошні, так? Трэба памыцца, мы поўнасцю ў крыві. Давайте спусцімся ўніз. Просто ўначы. Просто ўначы ўзяў ды запаліў агеньчык і паўсюль ворагі, якія жадаюць мяне з'есці. Так, мне трэба... Аленька. Мне, дарэчы, для чагось аленькі патрэбна. Скуры аленек. Так, усё, мы памыліся. Так. На вас паляваць я не буду. Потому что мне зараз не до таго, мне трэба прывесці лагер у парадак. Разобрацца з результатамі нападу. Я згубіў даволі шмат брані, але і нападаючых было даволі шмат. Так, вы ўсе адпраўляйце сюды. Пачвары. Ужайце мяне, блін. Мне падалося, што я забіў просто нейкую бясконцую колькасць, але я бачу пакуль толькі ўсяго некалькі целаў. Можа, яны ўсё падымаліся, я іх не дабіваў? Я не разумею. Бо толькі трое. Літаральна толькі 3. Дзе ўсе астатнія? А, вось яны. Вось яшчэ 2 цела. Ух. Так, гэта падаецца... Усё. Я не бачу больш. Усяго 5 целаў. Гэта насамрэч мне толькі ледзь-ледзь верне тую ж касцяную броню, якую я згубіў на іх. Не адчыняецца скрынка. Ладно. Так, яны там дагараць ужо, толькі тады буду збіраць. Батарэйкі. О, моя гэтая канструкцыя ўвогуле перагарнула і закінуў невядома куды. Магу цябе перакуліць? О, ось, магу. Так, вось яны мае косткі. Толькі забор будую, правильно, з іх? Занадта шмат их. Давайте отправим их усе нам на броню. Я лепей больше брони зараблю, чем потребно. А, тут косток не хапае. Мне бы мяшочек для косток. А то незручно костки збирать. Падаецца ўсё. Чаму? Што ты... А, я по тыпу... перапрануўся. Не-не-не, нешта пацяплее. Так, падыдзе. Толькі гэта ўжо броню мне не падвысіць. Што калі я выкарыстую лішнюю? Яна проста знікне? Так, яна проста знікне. Дзякуй, гуля. Яна проста знішчае, калі ты робіш маленькую памылку, тыпу націснуў лішні раз, то гуля проста знішчае аб'екты, якія вам каштавалі небяспекі. Цудоўна. Так, зараз пойдзем, пачысцім сабе гэта самае, нагрэем вады. Рондаль нам патрэбна.
А, почекайте-ка, там уже чистая вода, так? А, нет, там брудная вода. Добре. Чудовно. І поїдемо ще. Грибочок можна дати, уся алоэ можна запихнути туди. Я не ведаю, що навошта так воно зроблено, але ну я покидаю туди речі. Там реально супець як невеличкі такі. З рослинок розних, як гарбата каратей буде. Але мяска я туди закинути не можу, я так розумію, звариться, так? Альбо яно там закинуте. А, до речі, ні, гэта сапраўдны суп. Там реально кавалак мяса, які я закинув, ён так само, ён не смажыцца, а ён гатуецца. Цікаво. І поели, і попили. Так, гэта суп. В принципе, вельмі неблагі варыянт. Давайте у Рондалі яшчэ воды тады набяром. Грибы файна было бы тады збіраць по дарозе. Ну, собираешься у Рондали набирать воды, не? Что за холера? Гульня? А, ось тенісний м'ячик. А, я повинен стоять на березе обов'язково. Такая уже умовність мелкая. Так, ну я с собой буду просто носить эту воду, бо мы ведаем, як гэта працуе ў гэтай гульне. Так, вось яно наша мясцовасць. Мы толькі зараз прайшла ўжо некалькі гадзін, я наколькі я магу зразумець. Давайте даследаваць далей. Пойдзем на ўсход, там, дзе сонца. Даследуем там тэрыторыю, паглядзім, што там ёсць. Там нейкі лагер ёсць ужо адразу адсюль бачу. Я браў сабе такое нейкае месца, дзе мяне заўсёды атакуюць. Мне не вельмі гэта падабаецца. Можа быць, зноў жа, можа ўплыў леса канкрэтна. То бок, чым глыбей вы ў лес, тым больш верагодна, што на вас нападуць. Альбо ўплываюць кропкі, вось гэтыя выхады з-пад зямлі. Таму што мы бачылі толькі, можа, пару месцаў, дзе гэтыя плямёны могуць жыць, але ў астатнім гэта браканьеры. З бібліямі. Вельмі цікава. Мы ўжо сустракалі, тут было цэлае месца пад зямлёю, схавалася цэлая групоўка пастыраў нейкіх з вялікай колькасцю нейкіх біблій, і яны хаваліся і нават памёрлі там, наколькі памятаю. Яны схаваліся каля нейкіх дзіўных дзвярэй, якія мы адчынілі, але за імі нічога не было. Яны быццам бы чагосьці, ну, як не ведаю, што іх сюды прыцягнула і што яны робяць. Зноў гэта, бачыце? Так, давайте-ка я буду збіраць рэчы. Ой, не з'ядай, збірай. Нам лепей іх з сабой мець. Бачыце, зноў жа, я не буду зараз апісваць тых, хто там глядзіць мяне ў фоне, але гэта вельмі непрыемнае відовішча. Яны робяць розныя канструкцыі каля сваёй тэрыторыі. Давайте рыбу половим хоть. Пры гэтым яны выкарыстоўваюць прадметы, якія знойдзены літаральна сучасныя, то бок, напрыклад, фотоапараты, як у гэтым выпадку. Так, это... А, у меня тут вопратки уже розные. Я перегружены вопраткой, по сутности. А раптам іх і не існуе, гэта ўсё мы. Вось гэта быў бы паварот.
Насамрэч мы тут ляснуліся, калі траўмаваныя, карацей, тут насамрэч нармальныя турысты, а мы гэта ўсё будуем, і мы частка леса. Я так думаю, што насамрэч можа ў гэтым як бы таму і даданы вось гэтыя штукі ў наборы і магчымасць іх будаваць. Што ну было бы цікава, канешне, каб гэта неяк сюжэтна было. Ну, па тыпу як частка сюжэта, што галоўны герой па крыху вар'яцее і становіцца сам часткай вось гэтага ўсяго, што адбываецца. Так, тут яшчэ можна даследаваць. Что там за беленькое такое на воде? Это просто рослинки некие, альбо что? Так, это рослинки, просто гульня так дивно их отмалевываю. Так. Давайте возьмем с собой кишеньки. Мы спробуем с собой як мага рознага позбирать. Ага, это навод. Быццам бы як стежка навод за іх зробленая. Давайте пойдем по іх. Альбо не геймдизайнер быў лянівы. Ён такі, ну вось тут я мышкой правяду і вось тут панатыркаю іх. Водоспад. Што гэта, дзе мы? Мы тут. Добра, давайте полностью абыдзем ужо гэтую лакацыю. Што у нас па часу? Сонца яшчэ высока, нормально, час ёсць. А, у меня есть стелс. Так, я забылся. В этой войне есть стелс. Просто в некоторых выпадках он пытается быть незауважным, может быть больше корыстным, чем спробовать за ними з усімі змагацца. Так. Где мы зараз? Мне падаецца... Так, тут вода ёсць. Цікавае месца для яшчэ адной базы. Вось гэтая... Просто праблема абароны любога месца, гэта тое, каб у ідэале, каб на вас ворагі ішлі з аднаго месца. Тыпу, з аднаго напрамку. Таму што вось гэта як было зараз ноччу, гэта трошкі занадта жорстка. Вось гэта месца цікавае. Яно наперад выдаецца, вось тут. Вось так. І тут, у прынцыпе, бараніць было бы проста. Праблема ў іншым. Любая пабудова базы лепей, конечно, будаваць там, дзе больш за ўсё у вас будзе матэрыял, з якіх вы збіраецеся будаваць, правильно? Мне не хацелася просто губляць час на тое, каб прывозіць шмат леса з невядомай нейкай тэрыторыі. Вітаю усіх рэйдераў. Вітаю вас. Вітаю дзед Максім. Дзед Максім, я так разумею, хутчэй за ўсё далучыцца трошкі пазней, таму што яму патрэбна скончваць стрым у сябе, там, я ведаю, хто працуе. Ось. Вітаю ўсіх. Мы зараз гуляем у The Forest. Гэта гульня з нашага спіса галасавання, у якую я нават сам трошкі гуляў, і нават у нас была пэўная колькасць стрымоў. Мы шукаем нашага сына Тіммі, які мы трапілі ў авіякатастрофу, і шмат людзей, ну, просто... Стрымер даганяе рейд ножкамі. Літаральна, ну, па сутнасці, так. Таму што трэба свой скончыць стрым. Рейд не скончвае стрым, каб вы разумелі, аўтаматычна. Так вы можете зарэйдзіць і стрыміць далей, просто што вяртаць складана. Вось, там трэба і выключыць, і ўсё. Ну, вось гэта, праце, мелкія штукі. Пра што я? Дык вось. Оу, групоўка. Мы знаходзімся ў лесе, у якім ёсць цэлая група плямён канібалаў. Яны вельмі дзіўныя, бачыце, вось яны, якраз. Некаторыя з іх жывуць у пячорах, некаторыя з іх лазаюць па дрэвах, некаторыя з іх маюць нейкую нават іерархію і структуру, як вось гэтая. Літаральна голыя людзі ходзяць каля аднаго, які адзіны апрануты, у яго ёсць нейкі як татэм на спіне. Бачыце, яны ўсе як трымаюцца каля яго. Яны прайшлі міма. Добра, мы абышлі гэта ўсё.
Мы трапілі ў авіякатастрофу, пасля якой мы прыходзім у сябе, і нашага сына, маленькага Цімі, забірае нейкая пачвара ў чырвоным. Просто ўся пакрытая чырвонай фарбай. Вось. Пум-пум-пум. Так. Добра, яны ушлі, але яны сышлі прыкладна туды, куды я збіраўся. Я зараз даследую больш самую гэтую выспу, якая... Так, яны пайшлі ў бок дзюркі, якая ў мяне на мапе адзначана. Ось, я просто спрабую не трапіць... Ну, бойкі вельмі непрыемная штука. Лепей пазбягаць, на мой погляд. Калі няма неабходнасці, калі вы не бароніце сваю базу. Нейкі лагер. На гэтай выспе яна не той, каб зусім закінутая. Гэтая выспа, яна на ёй даволі шмат, ну, як бы, сюды прыязджаюць людзі. Тут ёсць шмат турыстаў, якія прыбылі, ну, то бок, літаральна проста турысты. Але ў пэўны момант выглядае так, быццам бы нешта пайшло зусім не так. І з'явіліся канібалы. Быццам бы раптоўна нават. І яны пазаймалі ўсю гэтую тэрыторыю. Дарэчы, але канібалы, каб вы разумелі, яны выкарыстоўваюць гэтае самае. Тое, што належала людзям, яны пачынаюць... Ой, кролик напужаў. Малюнак Цімі. Якога хрена? Гэта наш сын намаляваў. Просто якога... Фарба яшчэ. О, я ў чырвоны размаляваўся. Я зараз выглядаю як чырвоны чалавек. А ці будзе гэта адпужваць іх? Альбо наадварот. Я просто павінен зараз выглядаць у чырвонай фарбе. Я павінен выглядаць як той чырвоны чалавек у пачатку. Ноутбук. То бок тут ёсць сучасныя тэхналогіі абсалютна. І пры гэтым бачна, што некаторыя... Там лодку мы знайшлі, якая тут ужо 40-50 гадоў. Калі голыя людзі... Так, блин, у мяне нешта... Чатка зламалася. Чат, пачакайце-ка. У мяне на шатауце деду Максиму нешта... Твіч зламаўся. Так. Вось. Во-во. Калі голыя людзі ходзяць поруч з табой, магчыма, ты ў лазні. Або ў кульце нудыстаў. Культ нудыстаў? Гэта такое ёсць? Я думаю, нудысты яны просто нудысты. Табе ў кульце няма неабходнасці быць. Ну, давай, бей. Ось. Да што такое? Тут яшчэ нейкія ягады. Збіраем іх. То бок, каб вы разумелі, тут можа быць вельмі дзіўная канструкцыя з адначасова нейкіх чалавечых частак і нейкай, напрыклад, ноутбука, напрыклад, фотоапарата, зонціка, бейсбольнай біты. Так. Вось он лагер. Які... Ага, гэта лагер каля дрэва. Чаму тут дрэва адзначана? На малюнку чамусь адзначана дрэва, але некага такога вельмі важнага дрэва я і не бачу. О, яшчэ паліва. Бензапілы якой у нас няма. Я, дарэчы, шукаў тут кропку, просто чорную. Бачыце, там чорная кропачка ёсць. Я шукаў яе. Нудзісты просто ходзіць і нудзяць. Гэта я. Так. Чорная кропка літаральна вось тут. Я тканіну тут пазбіраю зараз. Чорная кропка. Я, можа, неправильно нешта зразумеў? Я быццам бы на ёй стаю. Што гэта за чорная кропка тады? Тут нічога надзвычайнага. Я не здзіўлены, што я і міма прайшоў. Тут нічога няма. Вось, адышоў ад яе. Яна вось тут. Можа, на дрэвах нешта? Да не, нічога такога. Дзіўна. Вось невялічкі прудзік ёсць. Можа быць, гэта ён? Але занадта далёка ушоў.
Ладно, давайте. Колькі у нас часу зараз? Сонце хутка зайдзе, давайте вертацца на наш аванпост. Нам трэба яшчэ трошки паесці перад тым, як наступіць ноч, і далей будзем яшчэ на наступны дзень яшчэ пашукаем куды-небудзь шлях. Яшерка. Оп, з яшерки выбег трусик. Окей, ладно, вы протягивайте, протягивайте. Я не буду вам перешкоджать. Колькі я на выспе ўжо 10-20 дзён, прыкладна. Слядоў Тіммі я толькі знаходжу малюнкі яго. Я не магу, мне няма нічога, ніякай інфармацыі аб тым, дзе ён знаходзіцца альбо што. Адзінае, што я заўважыў, ну, як бы, это, метагеймінг трохі, я заўважыў, што калі я спускаюся ў пячоры, у пячорах дадаецца новы рыштунак, які адчыняе нейкія, ну, па тыпу прям унікальныя рэчы. Напрыклад, магчымасць плаваць, мне акваланг там быў знойдзены. То бок унікальны нейкі рыштунак, які я просто так не зраблю. То бок мне патрэбна лезці ў пячоры, каб праходзіць гульню, мне патрэбна лезці ў пячоры да гэтых маньякаў. З трусіка вылеціць качка, ну, потым з качкі яйка, вось гэта ўсё. Чакайце, гэта выход у пячору, не? Не, здалося. Колькі у нас батарэек, дарэчы? У нас ёсць батарэйкі? Мне было цікава, ці магу я скарыстацца гэтым самым ліхтарыкамі. Мне бы яшчэ рыбу гэтую пасушыць. Сама файная ежа была бы. Ну, вядома, што пячорныя людзі былі нашмат больш прагрэсіўныя за наземных, аквалангі ўжо выраблялі. Ну, яно, хутчэй, тэхналогіі, якія яны знаходзяць. Яны знаходзяць нешта на выспе з тых, хто, ну, турыстаў альбо іншых людзей, якія сюды трапляюць. Тут яшчэ была нейкая карпорацыя, мы бачылі велізарныя кантэйнеры гэтай карпорацыі на ўзбярэжжы. Але больш ніякіх слядоў гэтай карпорацыі тут няма, хутчэй за ўсё проста выкінула на бераг. Плюс выкінуты на бераг гэтыя самыя розныя жывёлы, то бок, напрыклад, кіты, там не кіты, акулы, по-моему, там былі. Нешта такое, то бок, калі вы сумавалі па дэстрэнінгу, то вось вам, калі ласка, яшчэ і дэстрэнінг. Так, оп. Нам мяса патрэбна трошки пасмажыць. І сушылку было бы няблага для рыбы зрабіць. Ось дзе-небудзь тут. Давайте пасушым рыбу. Так. Вось она. Не только в шмат патрабуе. Повесім свою рыбу. Сушыцца. Цудоўна. Няхай. Няхай сушыцца. Оп, яшчэ птушка. Ну. Пяро улетае. Ёсць, зловілі. Да, блин. Не бачу, куды я нават страляю, каб вы разумелі. Калі вы думаеце, што я нешта бачу, то я ні халеры не бачу там. О, пяро лётае на месца. Нічога дзіўнага. Так, соненька заходзіць ужо зусім. Мне бы пасмажыць вось гэтае мяса. Мне 3 кавалкі, вось 3 кавалкі пасмажым. Піць мы не настолькі жадаем, калі што пап'ем вады з раніцы. Галоўна, каб нападу зараз не было, пакуль я тут сяджу, туплю. Можа, варта было з раніцы ўвогуле ўсё гэта зрабіць. Таму што зараз напад будзе 100%. Пачуем крыкі, адразу лезем спаць проста. Паспрабуем гэта зрабіць да таго, як на нас напалі. Калі Ікея прыйшла, так, пачакайце-ка, давайте адпачынак, то я пра дзяўбу.
Насамрэч я не абдрукавалася, я просто забылася, якая птушка сядзела ў трусіку. Ага. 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 Хітро. Я бы так не здагадаўся. Раптам гэта не выспа, а бераг нашага вар'ята. Угу. Это было бы вельмі падобна. О, яшчэ пяро ўсё яшчэ круціцца ўсю ноч. Так, мы зноў есці жадаем. Дзіўна, так? Давайте на птушак можа. А, рыбка ж тут была, падаецца, вадзілася. Зробім сабе супец, можа. Так я рыбкі не бачу. А, вось. Рыбка ёсць. І падаецца... О, яшчэ ёсць. Оп. Ну, зробім сабе супец з рыбы і, можа быць, не ведаю, чаго-небудзь. Птушак ніякіх не ждай пролететь мимо. Давайте тады рондаль ставим. Так. Туды рыбку гэтую ўсё. Гэта у нас блюбері. Ось іх. Трошки ягод туды. І ўсё. Гэта будзе нашай ежай і паесці, і папіць. Спадзяюся, яны ўжо высохлі. Так? Не, яны яшчэ не высохлі. Цудоўна, вешаем назад. Чакаем, пакуль у нас будзе прыгатуецца наш супец. Чытаю далей. Калі Ікея прыйшла пад ваду, акулы засталіся без працы і пачалі выкідвацца на бераг. У ніжнім левым кутку Венгрыя знайдзі кагосьці, каб з'есці. Зразумеў. Оп. Наш супец. Усё, супец вырашыў наша праблема. Адным камянём двух птушак. Ось так. Так. Я ўжо трохі гэта прызвычаюся. О, дарэчы, тут зброя іх была, гэтых вар'ятаў. Але яна мне не лезе нікуды ўжо. Нават і мяса ўжо не лезе нікуды. Што ж ты за чалавек такі, а? Давайте вады набяромся, я не ведаю. Падвышае броню. А, то бок з яшураў можна проста сабе атрымаць штуку, якая адразу дае броню. Не абавязкова штосьці з костак рабіць. Блин. Мне так хотелось с косток усё будаваць. Так, на берег вось так. Воды набрали. На жаль, я гляджу на час. Мы не паспеем нейкую пячору даследаваць, а захаванне тут толькі ў лагеры. Мы сёння паспеем яшчэ адзін дзень пагуляць і даследаваць яшчэ больш выспы. Там ёсць гара вельмі далёка. Мне нават ёсць рэцэпты на снегаступы, так што так разумею, нам на гару будзе варыянту злезці, ускараскацца. Можа быць, нават варта будзе паспрабаваць. Давайте колер нейкі абярем. А для ванпоста будзе добры чырвоны колер. Нахадьте так. А ты... А можна цябе разбурыць увогуле? Просто гэтая ўжо штука не патрэбная нам. Я ўжо так настойліва патрэбна лупасіць, каб зламаць свой будынак. Я спрабую просто знесці свой будынак, які мне не патрэбна. Ну вы чуеце гук, я удараю по будынку, гэта дакладна па гуку чую. То бок, гульня гэта як мінімум рэгіструю. Ні халеры нешта мне не атрымліваецца. У інтэрнэце было сказана, што вы просто б'еце по будынку дастаткова доўга і ён разваліваецца. Просто гэта дастаткова доўга. На мяне заўважылі ці не? Іх ажно 5. Яны прабеглі далей у тым напрамку. А гэта туды, куды я жадаў адправіцца даследаваць. Яны маглі мяне заўважыць. З маімі крыкамі і спробай зламаць свой жа будынак. Так.
Ладно. Мне способності туди же потрібно. Куди нам тільки зникли? Блін, мені би перед тим, як істі, мені би з собою забрати все ж таки їжу ніяку. Ти висушилася уже, або ні? Да ё-моё. Сколько можно сушиться? Давайте проверим. Куда они пошли? На быцем бы просто зникли. А ну, может быть, тут просто холм был. Я не зауважил. Ну реально, з іншого боку, вони пересовуються так хутко, що мені за ими не поспеть. Так. В озеро Ракана вот эти. О, я быў у чырвонай фарбе, і я змыў зараз яе дакладна. Можна нават калі дабіраўся дадому, я ў чырвоную фарбу сабе знішчыў. Гэта я адзіны не прадумаў. Цікава просто, ці ну, ці... Просто чырвоны чалавек, вось гэты, ён адзіны такі унікальны. Мы такіх больш не бачылі. Может быть, мы тады сойдем альбо за свайго, альбо наадварот за ворага. Яны і так на мяне нападаюць, так што, ну, пафарбавацца ў чырвоны хаця бы тактычна мела бы сэнс. Так, мы у паўночнай частцы дзесьці, ўсё далей ад базы. Зноў жа, мы не можам правесці прям бясконцы часу, таму што ежа ў нас з сабой. Ну, у нас ёсць нейкія батончыкі яшчэ, так што, ў прынцыпе, батончыкамі можам харчавацца. Але гэта далёка не на бясконца. Зайца трус са мной тут даследуе далей тэрыторыю. Што тут у нас? Оу! Снежная локацыя, па сутнасці, пачынаецца. Але я не настолькі... Ну, я на поўначы, але не настолькі прям на поўначы. Оу. Тут мы будем замерзаць. Нам... Ну, нам патрэбна цяплей быць апранутым. Давайте невелічка. Мы дрыжым. Давайте, каб не захварэць, трэба развіць сабе вогнішча невялічкае. Это реально маленькое. Сядем погреемся трошки. Наш статус. Статус у парадку. А, у нас есть увага. Атлетизм. Сила. Ё-моё, мы ж мацавацца можем. Оборона. Оу. Дик. Нам, дарэчы, дзікі патрэбны. Нам трэба паляваць на дзікаў. Я только не умею пакуль страляць з лука ўвогуле. Ніяк. Я не упэўнены, як куды мне цэліцца. Да блин, куда стрела улетае? Яна быццам бы кудысьці ўніз ляціць. А, вось, зараз, трапіла. Я так разумею, усе гэтыя стрэлы, якія стрэльнуў, яны просто зніклі. Скура дзіка. Мясо дзіка. І голова, блин. Гульня. Мне там падаецца некалькі нават патрэбна. Яшчэ варта было бы высушыць яе. Ну ладно, гэта праблема на потым, пакуль ідзем просто даследуем. Калі магчыма, я некалькі здабуду. Бо стрэл у меня трошки так нормально. Мне падаецца, у меня набралося. У меня 26 зараз стрэл.
Я іду зараз па скрайку гэтай халоднай лакацыі, яна неяк на... Нестабільная, яна па тыпу на ўсход, паўночны ўсход ідзе. Без цёплай вопраткі я... Там ворагі. Яны бегаюць. Яны голыя па снегу бегаюць. Здаецца, што так. Прабег там далей. Я спадзяюсь, мяне не заўважылі. Блин, не трапіў маленьку. Ладно. Що гэта быў за гук? Так. Ну, на холодную локацию мы докладно не сможем трапить. Мы только зашли на яе. І ўсё, і адразу мы пачалі замярзаць. Якія гульні гэтыя распрацоўшчыкі выпусцілі? Літаральна The Forest і Sons of the Forest, наколькі я ведаю. Это студыя адной гульні, па сутнасці. Что за гукі? Птушкі? Спадзяюся, птушкі. Ну так, туды на снег мы ўжо не выберемся. Занадта холодно. Толькі часу яшчэ. Поўдзень. Добра, час яшчэ ёсць. Трэба будзе ісці да чырвоненькага. Трымаем увагу на чырвоненькім доміке. Яшчэ людзі. Мне падаецца, гэта новае племя нейкае. А потом их вылікавалі? Не, яны неблага там нешта займаюцца паляпшэннем Sons of the Forest. Мне падаецца, нармальна бавіць час. Ну ось. Яны проста выпускаюць, яны гэту гульню доўга распрацоўвалі. І, ну, я не ведаю. Типу, я не вельмі ведаю сюжэт, мне пакуль... У мяне было цікава вельмі. Мне было вельмі таямніча з самага пачатку. Там у мяне зацягнула ў гульню, я ўвогуле ждаў пагуляць. Ну і плюс у другой частцы пабачыў файны крафт. Плюс я пра гэтую гульню чуў на працягу апошніх гадоў 10, я не ведаю, калі яна выйшла. Ось, просто мне выжывачы ў пэўны момант прыеліся просто жудасна, я не ожидаў ніякіх выжывачаў гуляць, таму што яны душныя ўсе, капец. Так, не трапіў. Вучымся страляць. Оп, страла, і табе пофіг. Добра, 2 стралы, і ты помер. Труп яго мы нікуды не пацягнем. Так вось, выжывачы проста усе аднолькавыя нейкія, так? У пэўным сэнсе сталі. І мне было нецікава. Ну, абсалютна нецікава гуляць у іх. Але пра The Forest некаторыя адгукаліся як вельмі цікавую таямнічую гульню. І, у прынцыпе, што гэта мне можа падысці. О, яшчэ аленька. Вось. І я вельмі сумняваўся, што гэта маё. Ды у мяне страла ўлятае. Блин. Ну, я сегодня траплю? Да, ё-моё. Я у оленьку сегодня траплю? Ты отчапися увогуле. Есть, оленька. Стрел довольно эффективно, когда ты трапляешь. Когда не трапляешь, абсолютно бескорыстная зброя. Не нас так зроблены, цудоўны выжывач. Прыкладна такога ўзроўня. Ну, просто я не памятаю з чаго. Пачалося ўсё з DayZ, я вам скажу. Ну, гэта... DayZ і Майнкрафт. 2 гульні, якія стварылі выжывачы, па сутнасці. У тым выглядзе, у якіх мы зараз у асноўным іх і бачым. Вальхейм дадала нешта па-новаму. То бок Вальхейм, па сутнасці, праца над памылкамі. Такая... Што гэта? Калі застаяўся жанр выжывачай, то Вальхейм яго выцягнуў трохі. Не поўнасцю выправіў для ўсе праблемы жанра для мяне. Оп, каменьчыкам табе. Оп, яшчэ каменьчыкам. Не падабаецца? А, блин. Пячорныя людзі, блин. Вось гэта даволі высокія. Пячорныя. Чамусьці. Я б чакаў, што людзі... О, халера, тут алігатар.
Яшчэ адзін. Так, я бы забіў алігатара, так? Ён мёртвы. Не, ён яшчэ жывы. А, гульня, што за халера? Ау! Космічная крокодиловая программа. Не ждаешь со мной змагаться? Ладно. Для мне час ідзе, трэба хутчэй до баз добираться. Да блин! Отчепитесь. А, яны ждали поесть его. Это каннибалы. А блин, и ты из этого боку. А ну-ка ты. Я вашего лидера забил. Отчепитесь. Блин, дождь еще починается. Давайте хутчэй до базы. Блин, яны за мной идут. Вы отчепитесь от меня, ці не? Вы бачите, я не могу чатку читать нормально, потому что вы бачите, что отбывається. У меня космічная программа и яшчэ усялякага. Так. Одна бежит за мной, а остальные застались из іншага боку озера. Я сподіваюся, я там забрав шкуру оленьки, бо не зовсім зрозуміло. Звар'ятели. Так. Яшчэ оленька. Блин, я ўсё адпачынка свайму персонажу не даю, літаральна на кожны міліметр на кожны крок щось адбываецца. Так, оленька збегла ад мяне, так? Не? Не, збегла. Ну всё, можна забіць. Блин, яшчэ одна. Мне просто патрэбна скуры гэта, я не памятаю, у якіх колькасцях, але чым больш я іх збяру, зараз тым лепей. І у оленьку, я так разумею, мне патрэбна 2 разы трапіць. Каб забіць. Да ё-моё. Дай. Оленька, стой. Мне з тебе крафт патрэбны. Гуля мяне прымушае гэта рабіць. Я шчыра не жадаю. Ёсць, нарэшце. Чат, я вас наганю і паразмаўляем далей наконт выжывачэй, як толькі я тут трошки разбяруся. Так. Ось. А то у мяне літаральна абмежавана па часе, трэба як мага хутчэй на базу. Ежы у мяне... Вось гэта ёсць. Алкоголь попіць. Альбо не. Альбо не піць. Можна не піць, у прынцыпе. Мы до базы раней дабяромся. Блин, я столькі брані згубіў з гэтым крокодилом. Это жорстка. Просто жорстка. Вось, выжывачы, па сутнасці, DayZ і Майнкрафт, як не дзіўна. Пры гэтым Майнкрафт часткова, ну, па сутнасці, не меў механік выжывання з самага пачатку, не задумваўся на механікі выжывання. Яны былі даданы трошки пазней, а ў DayZ былі даданы ў замест гэтага, былі даданы моды, якія дазваляюць будаваць базы, то бок, па сутнасці, гэта дзве гульні, якія адна на адну ўплывалі, і The Forest хутчэй бліжэй да DayZ у сваім сэнсе, шмат у чым. Вось, і таму з выжывачамі як бы такая цікавая даволі гісторыя жанра атрымалася, што там, ну, не было такой па тыпу адной гульні, якая паўплывала шмат. Я не зусім шчыры нават з гэтым, з пералічэннем Майнкрафта і DayZ, але я скажу, што самае знакавае гэта вось Майнкрафт, DayZ, а зараз усё Вальхейм. Усё, што вы бачыце, гэта Вальхейм. Просто паўтарэнне формулы Вальхейма, і 5 гадоў у нас было 5-7 гадоў у нас было паўтарэнне формулы DayZ для выжывачэй. І некаторыя гульні былі з большым уклонам у Майнкрафта, некаторыя з большым уклонам у якраз таки DayZ. Вось, Сабнотика трошки вылучаецца на фоне астатніх, таму што мае хоць нейкія механікі, якія адрозніваюць. Я, дарэчы, вельмі люблю Сабнотику.
Ось тому тут якби ну, мені падаецца, я аб'ектыўна, скажем так, я ўспрымаю. Просто што яна была пазней, і спачатку планавалася як зусім іншая гульня, толькі потым яна ператворылася ў жывач. Утараючы шмат механік, па сутнасці таго ж Дейзі. Вось. Што я хацеў вам распавесці? Вось такая думка. Don't Starve блізкая да гэтага. Don't Starve таксама вылучаецца, яна у такім, ведаеце, з'явіўся па тыпу выжывачы калоній. Вось. І я скажу, Don't Starve хутчэй за ўсё бліжэйшы да выжывання хутчэй калоніі. Не прям, ну, калонія неправільна, таму што ўсё ж таки гуляеш за аднаго персонажа там і займаешся сваімі справамі, так? Я, дарэчы, амаль не гуляў Don't Starve. Вось. Чамусьці не зачапіла. Ну, вось, просто не зачапіла. Можа быць, з-за таго, што я паспрабаваў яе гуляць, калі я быў перанасычаны выжывачамі, і я думаў, да выжывача я не вярнуся ўвогуле. О, птушка села. Цудоўна. Я зразумеў, чаму птушка садзілася. Ён руку выцягвае, калі птушка спрабуе сесці. То бок, калі на мяне вораг тады бег і біў мяне, ён птушку спрабаваў пасадзіць сабе на руку. Таму што прыгожа, лес. Дзякуй табе, вялікі галоўны герой. Вар'ят, я кажу. Так. Ну, вы-то павінны былі высхнуць ужо. О, высушаныя. Астатнія павінны былі высхнуць так само. Шмат мяса. Вельмі шмат мяса. Скуры аленя, кабана, вось гэтага дзіка. Ага, вось, цёплыя, гэта самае, касцюм наш, ён будзе нам каштаваць якраз такі яшчэ 4 кабана і 6 аленяў, 6 дзікаў. Зайцатрус і нешта, я не магу зразумець, што. Гэта не кракадзіл часам, не? Вось гэта якраз такі. Лізард. Может быть, гэта ўсё ж такі кракадзіл? Просто я скуру зняў з кракадзіла, я забіў кракадзіла і не забраў скуру? Да ладно, гульня, я ж здымаў. Чат, вы бачылі, я здымаў. Я не бачу скуры кракадзіла. То бок я яго просто так забіў? Таму што я рэальна змагаўся з ім да апошняга, каб просто скуру забраць яго. Блин, лухта нейкая. Может быть, она там просто под ежай закапаная, я спадзяюся. Таму што вельмі шкада. Ну ладно, мы можем для камянёў сабе зрабіць гэтую самую. Что там? 3 вяроўкі. Вось. Для камянёў хаця бы кішэня. Вось, будзе куды камяні скласці. Так. Кішэні для камянёў можна скласці дадатковыя камяні. Цудоўна. Давайте спать вместе. Давайте, чат, я вас наганю. Прям наганю, а то я нешта адстаў, пакуль змагаўся і не чытаў. Не чуў пра яе нічога, але згодныя. Выжывачы яшчэ з Майнкрафту прыкладна аднолькавыя. Ну так. Яны мала... Гэта жанр, які даволі не мае шмат эксперыментаў. Але ёсць пэўная набор аўдыторыі, якая заўсёды зацікаўлена ў выжывачах. То бок, ну, гэта не тое, што ты можаш проста праігнараваць. Вось. Так, давайте выправлю. Я не буду выбирацца з хаты, я буду просто есці ўнутры хаты, таму што захаваўся. Я зараз бы пачытаў чатку, пакуль сонца не зайдзе. А некаторыя ў гэтую гульню яшчэ ў VR гуляюць. Так, ёсць VR у яе. Так. Don't Starve, як прыклад, я прачытаў. Не ведаю, Вальхейм мне здаўся прыкладам тым жа выжывачом, просто з вікінгамі. А Вальхейм дадаў важны момант. Ён, калі, глядзіце, у выжывачэй было такое, што яны дзесьці я магу памыляцца згодам, але, скажем так, у выжывачэй быў перыяд, калі яны рабіліся проста як выжывач, не дадаючы нічога для сябе, абсалютна нічога. У іх не было ніякай механікі, ну, ніякай механікі, акрамя выжывання. Сюжэты ў выжывачах з самага пачатку не прапанавалі нічога. Потым з'явілася цэлая хваля, выжывачы зразумелі, што яны ўсе аднолькавыя абсалютна. Так, у нас персонаж зараз памрэ. Вы 100%, я пачну, развяду агонь і набягуць вар'яты.
Мы ж ведаем, як гэта працуе. Давайте мясо сабе пасмажым хоць. Вось. Выжывачы, атрымліваецца, яны закраслі ў сваёй вось гэтай штуцы, калі яны не прапануюць нічога, акрамя механік выжывання, а яны ўсе абмежаваны і з'яўляюцца адным і тым жа. Пры гэтым нават гульні, якія сюжэтныя, пачалі дадаваць некаторыя механікі выжывання сабе ў гульню. Тыпу Майнкрафта. Ну, Майнкрафт не сюжэтная гульня, але ў Майнкрафте было яшчэ больш. Што стваральнікі выжывачэй пачалі рабіць? Яны пачалі дадаваць больш будаўніцтва базы у сябе і спрабавалі вось у гэтым напрамку фігачыць, таму што быў бум выжывачэй. Але праблему гэта не вырашала до конца. Ось я тут схаваюся і буду сядзець. Праблему выжывачэй гэта до конца не вырашала. Каб вырашыць гэтую праблему, яны пачалі дадаваць сюжэты. Я не памятаю, якой у першай гульне хто як бы запусціў тренд, але выжывачы пачалі дадаваць у сябе ўнутр сюжэт. The Forest і Subnautica — гэта дзве ахвяры гэтага ўсяго. Subnautica задумвалася абсалютна без сюжэта. Яна сімулятарам была, сімулятарам падводнай лодкі, каб вы разумелі, у самым пачатку на сваіх ранніх этапах распрацоўкі на прататыпах. Яна была сімулятарам падводнай лодкі і толькі. Потым яна стала выжывачом. Потым у яе дадалі сюжэт, калі ўжо гульня была гатовая амаль. То бок, па сутнасці, гэта была рызыка. Ну, яны рызыкавалі, яны спрабавалі дадаць сюжэт, каб стаць больш цікавымі для гульцоў. The Forest тое ж самае зрабіла. І у яе сюжэта не было, была таямніца. Сюжэт дадаўся пазней. Вось. Як бы канец яго і нейкае развіццё. Потым, чым Вальхейм вылучаецца з усяго астатняга, ну, зараз ужо гэта можа быць незаўважна. Я ўжо напад зноў. Хаваемся. Што Вальхейм прапанаваў незвычайнага, дык гэта тое, што ён меў убудаваную механіку і мэту ўнутры сябе. Па-першае, яны у Вальхейме былі спрошчаны механікі выжывання, вам не абавязкова есці і піць, каб проста жыць. Гэта дае бафы, гэта пераварот трошкі механікі выжывача. Вы не выжываеце. Вы палюеце на босаў. Гэта, па сутнасці, бос-раш гульня, так? Толькі расцягнута ў часе неабходнасцю развіцця. То бок, гэта самае, на вяршыню гэтага ўсяго было пастаўлены механікі не выжывання там саміх, а механікі развіцця. І вось гэта стала ключавым для Вальхейма, таму Вальхейм такі выключны. І гэта не гульня, яна не выжывач, не зусім выжывач у гэтым сэнсе. Божухнак, якая яны жудосна крычаць. Давайте ўсё яшчэ хаваемся тут. Вось такая вось штука. І гэта я каментар, на адзін каментар адказваў столькі часу. Вось катачкай пагуляеш, так, дык вось усе жадаюць, каб ты пагуляў у Дон Старов з Рэганай. Ага. Не ўсе тыя, хто з Дайсаў, зразумеў. Лізард Скін не яно? Не, Лізард Скін гэта вараны гэтыя, так што гэта не яно. Так. Вітаю, Мета Ігоры, вітаю. Я тут доўга расказваў і трошки переключыўся. Чаткі у нас насычана было. Мы забілі кракадзіла, ад кракадзіла скураў, і мне падаецца, я нават сабраў яе, але скуры чамусьці не бачу. Ну, блін, дзякуй вялікі гульня. Ось, гледачаны гадзіннік. Мне бы трэба ўжо скончваць і ісці працаваць, так што я на гэтым вас буду пакідаць, буду перадаваць у вас далей, калі знайду каго. А заўтра мы будзем гуляць у Divinity Original Sin. Мы, па сутнасці, на 50% выспы гэтай. Мы зачышчаем крэпасць гэтых самых. Як жа ж яны? Вылетела з галавы. Мы зачышчаем крэпасць магістраў. Вось, магістры гэта мясцовыя у Divinity Original Sin, мясцовая царква, скажем так, якія спрабуюць вылікаваць сусвет і выратаваць яго сваімі казнямі і іншым. Ну, карацей, розныя весёлыя штукі робяць. Вось, мы ў гэтай крэпасці магістраў прабіваемся наскрозь, літаральна чысцім яе да нуля. Насамрэч нам патрэбна проста прабрацца далей. Гэта мы займемся заўтра і будзем... А зараз выжывачы нешта новае прапануюць. Я скажу, унікальны выжывач у сваім сэнсе. Не зусім прям абсалютна ўсе механікі новыя. Трошкі унікальны выжывач гэта Dune Awakening. Яна даволі унікальная ў сваім сэнсе, таму што гэта нават не выжывач, яна MMORPG. Гэта PvP выжывач, скажем так, але не як Rust альбо DayZ, а у хутчэй трошкі іншым сэнсе. Яна больш, скажем так, кантраляваная PvP.
Ось, калі вы жадаеце, вы ім займаецесь, калі не жадаеце, вы ім не займаецесь. Няма такога, што вашу базу просто рэйдзіць просто так. Не, вы самі ж павінны жадаць, каб вашу базу зарэйдзілі, але вы можете ад гэтага атрымаць нейкія плюсы, бонусы. Вось, Dune Awakening у гэтым сэнсе трошки унікальная, як бы і PvP, і PvE, і ў той жа момант, і выжывач, і ў той жа момант вы займаецеся не выжываннем, а праходзіце сюжэт, то бок там даволі вялікі націск на сюжэт ёсць. Ну як, там ёсць сюжэтная лінія, якую можна скончыць, і да якой будзе яшчэ пашырэнне далей. Ось. Добра, я нікога не бачу, на жаль. На жаль. На гэтым я буду вас пакідаць. Мы побачымся з вами заўтра. Пагуляем у Divinity Original Sin 2. Я ўжо казаў, што мы будзем там рабіць, так што будзем працягваць далей з таго месца. Жадаю вам добрага дня, папрацаваць, калі вы працуеце, і адпачыць, калі вы адпачываеце. Да пабачэння.